Яшчэ раз добры вечар. У нас сёння з вамі апошнія заняткі, як мы памятаем. Так, таму нам трэба вот ужо ўсё, што ў вас засталося, усе праблемы, усе пытанні развязаць. І абавязкова я вас вельмі прашу напісаць мне на паперку вашы пажаданні на наступны год, на наступны акадэмічны год, таму што ў нас звычайна бывае такі вялікі разбег. Я вам нават проста, можа, дам паперку. Проста сваю. І вазьміце, пожалуйста, напішыце ваша імя і што вы хочаце. Калі гэта альбо што-небудзь сярод кніг Бібліі, або тэмы якія-небудзь вялікія, таму што мы часам можам проста па Бібліі таксама весці. Таму гэта, і ўсе абавязкова напішыце. Нават калі вам абсалютна ўсё роўна, то так і напішыце «ўсё роўна», але сваё імя напішыце. Значыць, мы з вамі спыніліся вот у 15 раздзеле на моманце ўкрыжавання. Мы так гэта у 22 вершы спыніліся. Давайце мы зараз, бо калі ў вас ёсць якія-небудзь пытанні вот па тым, што мы за мінулы раз зрабілі, ці вот то, што нам засталося, вот, засталося нам, в прынцыпе, нямнога тэксту. Вот. Калі пытанні якія-небудзь ёсць па гэтым, давайце таксама зараз абмяркуем. У мяне ёсць пытанне. Ага, будзь ласка. То, як, ну, вот, мне вуха зачапілася за то, як яны дзялілі адзенне. І, ну, наколькі гэта, як бы, істотна, наколькі гэта было ўвогуле ў традыцыі таго часу, ці гэта нешта... Это мы дойдзем, так, это мы дойдзем па чарзе. Яшчэ якія-небудзь пытанні? Я вот про, напомню, я хотела в тот раз спросить, вот спросила или нет, про завесу в храме, которая... А, мы таксама дойдзем. А, ну, всё, да. Заслону в храме это важное вельмі пытанне, з гэтым садзеннем мы таксама разбяромся. Яшчэ какие-нибудь? Ну, про жанчын цікава. Жанчыны, адкуль взяліся, так? Не толькі. Вот такое, асаблівае стаўленне. Так. Добра. Жанчыны таксама. Вот. Па тым, што мы ўжо казалі, усё зразумела? Бо мы з вамі спыніліся вот на 22-м вершы, мы Галготу крыху, так, прыкладна, магчымую этымалогію сказалі. Но это, зноў-такі, это не вельмі пэўна. Там яшчэ ў 22-м вершы адзінае, на што хацела звярнуць вашу увагу, і мінулы раз не звярнула. Паглядзіце, як у вас перакладзена. Вот 22-й верш. Главное место. Не-не, не весь верш. Что там не диаслов, першы диаслов цікавіць. И привели его на место. Привели. Еще? Привели, привели. Можно привести. Привели, всех привели. Это вельмі цікава, потому что там само слово это Бачыце, тут зноў вот яго вот это привели, принесли, доставили. Принесли, так, хутчэй за ўсё. Гэта таксама вот такі вот важны маркер. Вот памятаеце, вы казалі, адзін раз, калі Ісус пасіўны. У якой гісторыі? То спит на корме. Калі вот у першай марской гісторыі, калі яго взяли з сабою, памятаеце, яго взяли з сабою, і ён там як бы спаў. І вот мы тады з вамі казалі, што такі вот таксама такі як маркер смерці, такого адчування смерці, што ён тут, і ўсё, што там адбываецца на гэту тэму. Вот зараз мы бачым перагукванне гэтай гісторыі. Яго зноў, ён зноў аб'ект. Вот ён тады быў тое, што взяли і взяли з сабою. І вот цяпер ён таксама тое, што прынеслі, з той, каго прынеслі, прывялі, да? Мы памятаем, што там чалавека некага, Сымона Кірынейца, да, прымусілі несці ягоны крыж. І што завгодна. Можа быць меркаванне на такое, што мы памятаем, як яго там збівалі, памятаем, што з ім было, што ён мог быць сапраўды вот Проста фізічна у вельмі кепскім стане. Можа быць, это зноў проста вот гэты лінгвістычны маркер зноў на смерць. Вот зноў ён вот штосьці мяняецца, так? Вот ён Ісус робіцца не вот у гэтым эпізодзе ён не самастойны суб'ект. Гэта таксама можа быць што заўгодна, яго маглі несці. Вот як там мы мінулы раз мы казалі, што там вот все пазнакі трыумфу ёсць. Так, пачынаючы ад здзекаў і сканчаючы самім укрыжаваннем. Што з ім вот такое вот, як бы гэтая пародыя на трыумфатарства. І вот гэта таксама, што яго вот прынеслі, гэта таксама можа быць. Так вот, так, на чымсьці. Што ён не сваімі нагамі ішоў. Што вот і оно таксама вот эта вот двухсэнсоўнасць. Што ён ідзе, вот ідзе ў смерць, ідзе, і ідзе вот таксама вот за гэтым здзекам. Так што гэта таксама, вот я хацела звярнуць вашу увагу на гэта, што непростая вельмі вещь. І адразу за гэтым давалі яму піць віно са смірнаю, да, але ён не браў. Таксама значэнне вельмі цьмянае. І это маркавае. Таксама настолькі цьмянае, што таксама яго у іншых няма ахвоты паўтараць. Вот калі там потым будзе воцат, вот кіслае віно, так? Вот гэта ва ўсіх чатырох Евангеліях дэталь. То есть гэта вот такая, якая абсалютна атрыбут таго, што адбывалася з Ісусам, мы яшчэ да гэтага з вамі дойдзем. А тут вот гэтае, на што это за віно, смірна па-грэцку, мірра, так? І гэта вот варыянты таксама ёсць, якія прапаноўваліся варыянты, як яно будзе даваць гаркавы прысмак. Яно можа быць вот як, ну, як таксама як нейкі крыху наркатычны абязбольвальнік, так? Вот гэта вот можа быць. Нават варыянт прапаноўваўся, што гэта наадварот як бы паляпшае віно і што гэта некая такая вось з пашанаю штосьці адбываецца. Хутчэй, конечно, першы варыянт. То есть хутчэй варыянт, што гэта вот, як бы, каб зменшыць боль. Потому что такое, в принципе, вот з практыкі ўкрыжавання мы это ведаем. Про укрыжаванне мы крыху з вами казалі, вы крыху самі ведаеце, так, што это надзвычай балючы і непрыемны від смерці. Притом там з усіх пунктаў гледжання. Але калі той, хто пакараны у таком зусім такім слабым стане, зусім кепскім стане, то яны спрабавалі крыху аблегчыць. Вот там потым тое самае будзе тычыцца гэтых традыцыяў, што мы Язэпа Арыматэйскага ўжо зачаплялі, мы яшчэ зноў да яго дойдзем, што Язэп Арыматэйскі забірае цела для пахавання. І от вы таксама будзеце бачыць, то есть у нас дакладна, у нас от, тэкстаў, якія вы нам казалі, як адбывалася, няма. І таму у нас ёсць меркаванне, што у прынцыпе гэта маглі аддаваць на пахаванне з тым, каб не сварыцца лішне з юдэямі. Рымляне менавіта ў юдэі. А чаму трэба аддаваць? Таму што хаваць трэба, у прынцыпе, у той самы дзень. У дзень смерці. Калі чалавек памёр, тады яго і хаваюць. Там вот мы калі з вами потым пойдзем у гэтую трохдзённую гісторыю, яна таксама яшчэ з гэтым крыху звязана. А вот на трэці дзень ідуць, ну, такі, такая вот ёсць такія сведчанні, што ідуць у магільню і спраўдзі ці насамрэч памёр. Што хаваюць адразу. Ёсць апісаныя выпадкі, калі хавалі не недапамёрлага. Ёсць гэтыя выпадкі. І 3 дні гэта такі вот важны тэрмін, вот за 3 дні ўжо ясна, што памёр. Так і на трэці дзень ідуць глядзець, што там і як. Вот, а ёсць, і таму вот тады вот гэтае, што аддалі цела на пахаванне, будзе гучаць у рэчышчы традыцыі. Але ёсць варыянты, якія гавораць пра тое, што якраз што ў Рыме ўвогуле так не рабілася. У Рыме не хавалі укрыжаваных, іх пакідалі там, каб яны там да канца тлелі, і прыцягвалі вот усю гэтую усіх інсектаў мясцовых, каб гэта яшчэ больш было брыдкае, гідкае відовішча. І тым больш, што вот уявіце, што вот і тое, пра што мы гаворым, таксама мы бачым там гэтых мінакоў. Гэта каля дарогі. Укрыжаванне каля дарогі. Каб як мага больш людзей гэта бачыла. І гэта ў традыцыі. Укрыжаванні павінны быць каля дарогі. Павінны быць вот такія выстаўленыя на паказ. Вот. І укрыжаваных рымляне не з крыжоў не здымалі, не хавалі, а у лепшым выпадку у агульную магілу маглі паскідаць дзесьці. Вот. І тады, конечно, вот гэтая дзея, тое, што Пілат аддае цела, ну і што ўвогуле это Язэп Арыматэйскі ідзе да Пілата прасіць цела, это тады будзе зусім па-іншаму гучаць. Але тут, вот, зноў гістарычна, я не ведаю, кудысь, вот, што прапанаваць гэты варыянт. Просто што можа быць і так, можа быць і так. Можа быць, сапраўды, вот гэтае, што з юдэямі не сварыліся і аддавалі, але ў любым выпадку гэта укрыжаваных не хавалі. Асабліва з пашанай. Вот, і таму тое, што тычыцца гэтага віна. Памятаеце, Ісус казаў, што не пакаштую віна, больш не пакаштую віна да смерці. І вот оно таксама як воду лець, от таго, што ён казаў. Вот яму даюць віно, і ён адмаўляецца. Вот. А інакш просто, вот, скажем, вот чаму ён адмаўляецца? Вот толькі што мы бачым, што яго транспартавалі, вот, як бы не пытаючыся, што ён хоча, чаго ён не хоча, транспартавалі туды, адразу прапанавалі яму гэта віно, і ён ад віна адмаўляецца. Значит, нам цяпер з вами трэба взять 22 псальм, які у нас стаіць от у падмурку всёй гісторыі укрыжавання. Прычым так, ён там просто амаль весь псальм праходзіць, і ён там рознымі кавалкамі ідзе. Марк яго весь час цытуе, весь час на яго спасылаецца. 22, ну, маеце на увазе, што -1, калі у вас расійская традыцыя, так? Яго нам трэба пачытаць, ён досыць вялікі, каб яго чытаць весь, но можна хаця бы асноўныя рэчы. Давайте вот першыя 9 вершаў спачатку. Начальнику хора, при появлении зари, псалом Давида. Так. Боже мой, для чего ты оставил меня? Далеки от спасения. Так, вот адразу на гэта. Вот, ну, потым не будзем да гэтай вяртацца, адразу бачым, што калі Ісус будзе казаць «Элоі, Элоі, ляма сабахтані», это будзе цытата з 22 псальма. То есть гэта вы ўжо пачулі, так? Далеки от спасения моего слова вопля моего. Боже мой, я вопию днем, и ты не внемлешь мне ночью, и нет мне успокоения. Но ты, святый, живешь среди славословий Израиля. На тебя уповали отцы наши, уповали, и ты избавлял их. К тебе взывали они, и были спасаемы. На тебя уповали, и не оставались в стыде. Я же червь, а не человек, поношение людей и презрение в народе. Все, видящие меня, ругаются надо мною, говорят устами, кивая головою. Он уповал на Господа, пусть избавит его. Так, вот тут вы зробите маленькую паузу. Зафіксували? Да. Кивають головами і кажуть, хай уратує його. Так, що от ён это вот такі ганьбаваны усімі. І вот, глядзіць, самы пачатак псальма ідзе пра тое, што на цябе заўсёды укладалі надзею. То есть, што Бог ратуе. І вот далей ідзе вот гэты вот перашчоўк, што а я такі вот усімі ганьбаваны, усімі, як бы, вот, адрынуты, і вот тады вот ідзе вот тое, што мы потым будзем бачыць у Марка, што ківаюць галовамі і кажуць, хай уратуе цябе Бог. Это такі здзек. Потым мы у Марка будзем бачыць, як это разыгрываецца крыху па-іншаму. Давайте далей. Пусть спасет, если он угоден ему. Так, давайте тогда пропустим кавалак 16-20. Далей. Сила моя иссохла, как черепок, язык мой прильнул к гортани моей, и ты свел меня в персти смертной, ибо псы окружили меня, скопище злых, обступила меня, пронзили руки мои и ноги мои. Можно было бы перечесть все кости мои, а они смотрят и делают из меня зрелище, делят ризы мои между собою, об одежде моей бросают жребий. Но Ты, Господи, не удаляйся от меня, сила моя. Паглядзелі пра адзенне, так? Кідаюць жэрабя пра маё адзенне. Далей. 20. Но Ты, Господи, не удаляйся от меня, сила моя, поспеши на помощь мне. Так, цяпер зноў можна прапусціць кавалак. Давайце ўсё ж такі вот 24 і да канца. Гэта вельмі важна, таму што там ідзе разварот думкі псальма, якога няма ў Евангеліі, але які вот гэтым вось Ісусавым наўпроставым цытаваннем пачатку гэтага псальма, ён дзесьці цягнецца за гэтай гісторыяй. Таму вот давайце вот дачытаем, як сканчаецца гэты псальм. Боящиеся Господа, восхвалите Его, все семя Иакова, прославь Его, да благоговеет перед Ним все семя Израиля, ибо Он не презрел и не пренебрег скорби страждущего, не скрыл от Него лица своего, но услышал Его, когда сей воззвал к Нему. О Тебе хвала моя в собрании великом, воздам обеты мои перед боящимися Его. Да едят бедные и насыщаются, да восхвалят Господа, идущие Его, ищущие Его. Да живут сердца ваши вовеки. Вспомнит и обратятся к Господу все концы земли, и поклонятся пред Тобою все племена язычников. Ибо Господне есть царство, и Он владыка над народами. Будут есть и поклоняться все тучные земли. Преклонятся пред Ним все нисходящие в персть и не могущие сохранить жизни своей. Потомство мое будет служить Ему и будет называться Господним вовек. Придут и будут возвещать правду Его людям, которые родятся. Что сотворил Господь? Пра што канец? Вот вы пачулі, пра што канец? Якая думка? Можа, валадарства наступіць. Валадарства Божие, все народы признают Бога, поклонятся Ему. Вот все вот такое вот, все голодные накормленные, всем все есть. То есть такі вот вельмі шчаслівы канец. Да? Шчаслівы менавіта ў сэнсе вот адносінаў Бог чалавек, Бог народы. Да? Вот гэтага Марк нідзе не прагаворвае. Гэта цягнецца за цытатою псальма. Потому что гэта вот, мы уже з вами бачылі, як Марк робіць. Ён кідае цытату не дзеля таго, каб просто вот думку сказаць словамі Пісання, якую можна было б інакш сказаць, а дзеля таго, каб штосьці, все, што там ёсць у той гісторыі, выцягнуць. Ну, значыць, вот калі там цытуецца псальм, то, в прынцыпе, весь псальм трэба мець на ўвазе. Гэтаксама і тут. Значыць, вот у нас зараз будзе складацца такая вельмі інтэнсіўна трагічная гісторыя, якая базуецца на вельмі трагічных момантах гэтага 22 псальму. Урачыстыя моманты застаюцца як бы па-за кадрам. Моманты славы Божай. Зразумела з гэтым, так? Давайце далей пойдзем. Значыць, яшчэ, гэта не всё. Само па сабе вот гэтае дзяленне вопраткі, мы таксама, вот вы спыталіся, ці ёсць такая традыцыя. Хтосьці напіша ёсць, хтосьці напіша, што няма, але няма ў нас наўпроставых сведчанняў вот гэтага падзелу, так? Не, мы проста зразумела, напрыклад, ну, мы можам там, не ведаю, Вялікай Айчыннай вайны скіравацца, калі, да, там боты здымалі смертного чалавека. Але мы ведаем пра то, як Ісус гаварыў апранацца, і ці ўжо гэта было такая багатая вопратка, што за яе змагаліся. Вот это вот важно. Тым больш, што не проста багатая, а пасля катаванняў. Што калі вы зноў, это вот, зноў, калі вы зноў фільм здымаеце, бо што у нас першы план — это то, што мы фільм здымаем, а другія планы — это вот все астатнія пайшлі, якія ў гэты фільм не, якія немагчыма візуалізаваць. Калі вы гэта візуалізуеце, то зразумела, што там не было чаго дзяліць. Што нават калі ён быў вельмі добра апрануты, то ягоная вопратка, ягонае адзенне выглядала ўжо, конечно, не таварна. І таму тут паўстаюць як бы вот это, дзве гісторыі. Адна гісторыя, якая вот можа тычыцца гэтай традыцыі, што адзенне дастаецца тым, хто катаваў, хто, уласна кажучы, страту. здзяйсняў, так, чалавека, што гэта яму плата. Тады, да, і вот гэта тое, што вот, у 22 псальм гаворыць, жэраб, які далі каму дастанецца. Але таксама тое, што 22 псальм гаворыць, і таксама тое, што ў гебрайскай Бібліі мы маем такія некалькі выпадкаў, якія нам паказваюць, што вопратка дастаецца таму, каму дастаецца як бы спадчына вот гэтага пашаны, пасады. Там нават Давід Саул, там ёсць такі момант, калі там Давід урывае кавалак плашча Саула, так, і абодва разумеюць, што гэта каралеўства стаіць на кану. Ілішу, Елісею плашч Іллі дастаецца, так, і ён робіцца ягоным спадкаемцам. У нас некалькі такіх гісторый ёсць у гебрайскай Бібліі, і вот гэта таксама яно дзесьці тут таксама гучыць. Яны забіраюць, каму што дастанецца, але ім пераходзіць, ім штосьці павінна перайсці. І вот тады, калі гэта, вот у гэтым сэнсе абсалютна не важна, у якім стане ягонае адзенне. Хай яно там зусім-зусім ніякае, а калі, бачыце, калі Давід проста кавалак ад плашча аддраў. Вот калі аддзіраецца проста кавалак нават, гэта калі вот эта вопратка пераходзіць, з вопраткай, вот, мы тут з вами чыталі вельмі падрабязна, як з аслом пераходзіць каралеўства. Але і з аслом там вот такі больш выразныя прыклады, але з вопраткай таксама вот ёсць гэты момант. І вот тады, калі яны дзеляць адзенне, яны хочуць ягонай пасады. Яны гэта дзеляць. То есть яны дзеляць, яны не будуць раскашаваць, яны не будуць там вось это у горад выходзіць і паказваць, як яны прыгожа апрануліся там ці прадаваць панясуць. А гэта зноў сімвалічнае значэнне. А может быть, это связано, насколько ось это связано, я недзе читала про то, что, не так шмат засталося до нас дайшло вот укрыжаваных людзей, бо гэта ж было распаўсюджанае пакаранне, бо шмат хто лічыў гэтыя цвікі, што пабывалі ў целе чалавека, як бы вельмі моцнымі такімі абярэгамі, і ці магло гэта, там, не ведаю, нейкім чынам распаўсюджвацца на адзенне, нейкая вось такая традыцыя, як абярэга, ці нешта такое. Мы пра гэта, шчыра казаўшы, не ведаем. Увогуле, вот мы вельмі, вельмі многа ведаем вот, з літаратуры, з традыцыі, не то, што вельмі многа, але ведаем, што это укрыжаванне было многа, сведчанне ёсць. А матэрыяльнае пасведчанне, археалагічнае пасведчанне усіх гісторыяў пра укрыжаванне ёсць у нас у свеце адна пятка з цвіком. Всё. Вот у нас ёсць адна пятка, у якую біты цвік. І так як вот, пра гэта вельмі многа напісана, это вельмі даследавалі эту тэму, даследавалі, але зноў-такі многа напісана, многа даследаванняў, але это все даследаванні яны рэканструююць, тому што вот такіх наўпроставых сведчанняў якраз такі мала, што хутчэй за ўсё найчасцей прывязвалі, не цвікамі не прыбівалі. Хутчэй за ўсё гэта всё адбывалася вяроўкамі, і рукі, і ногі. Там, значит, вот самое, как адбываецца гэты слуп для укрыжавання, загадзя вбіваецца. Столькі, колькі будзе укрыжаваных, столькі вбіваецца слупоў вертыкальна. Той, хто укрыжоўваецца, ён нясе вот туды, куды ягоныя рукі пойдуць. Вот гэта вот ён нясе. І это вот калі гаворка пра тое, што Сымон з Кірынеі быў змушаны несці крыж, ён мусіў несці гэтую перакладзіну просто. Потому что сам крыж ніхто не носіць. Крыж там, гэта вялікі слуп, яго не панясеш асабліва. Это слуп, які павінен утрымаць вагу чалавека адразу. І яны звычайна там стаяць на месцы. Вот гэта традыцыя, што сам цягне сваю ту крыжавальную частку, нібыта была. Нібыта мы ведаем эту традыцыю. І тое, што прымусілі кагосьці іншага, гэтаму ніякага няма тлумачэння, апроч, зноў-такі, калі кінематаграфічна, апроч таго, што ён сам не ў стане. Фізічна. Вот, і тое, што яго, што іх, пры тым, што это ж звычайна, нас, конечно, спачатку будуць біць, катаваць там таго, каго укрыжоўваюць, а укрыжоўваюць каго? Мы з вамі ўжо казалі мінулы раз, што, па-першае, это грамадзянаў рымлянаў не укрыжоўвалі, а А па-другое, гэта самая ганебная смерць, это вось вот тых, хто там пераважна здрада, ну, якія-небудзь там ужо такія злачынствы зусім не прывабныя. Да? І, адпаведна, все, хто ішоў на укрыжаванне, все былі ворагамі Рыма. І з імі не абыходзіліся ласкава. Яны там не сядзелі ў тых турэмных камерах, чакаючы укрыжавання. Яны там сапраўды неяк вот у кепскім стане знаходзіліся. Іх маглі біць. І тым не менш, яны неслі свае перакладзіны. Вот. Ісус не нясе. Значит, это зноў-такі, альбо это сродак просто паказаць, што ён быў у вельмі кепскім фізічным стане, што пацвярджаецца тым, што яго даставілі на Галготу. Вось. І всё. І тады яно магла прычапляцца да любой часткі гэтага слупа, таму што слуп, ну, які ёсць, такі ёсць. Звычайна, больш-менш чалавечы рост. Вот так вот, як вы ў тых фільмах бачыце, як там высока ў неба ўзнесеныя крыжы, гэта не, ніхто такіх гэтых слупоў не ставіў. Яны невысокія, звычайна. Это уяўленне такое, што бачыце, што памятаеце, і ў Марка ёсць, і на палку яму дае гэтую губку, прасмактаную тым кіслым віном, што нібыта там было вельмі высока. Это не абавязкова. Это можа быць і ў яго просто вот на ўзроўні рукі, он просто не хоча рукой браць. Альбо яшчэ якая-небудзь прычына іншая. Яны звычайна невысокія, гэтыя слупы, вбітыя ў зямлю, там ён всё равно яго нікуды не дзенецца, там няма патрэбы яго высока падымаць. Яго проста галоўнае загнаць яго ў зямлю так, каб ён утрымліваў. І таму найчасцей яго набівалі на самы верх гэтага слупа, менавіта таму, што слуп невысокі. І, значит, гэта будзе літара Т. Вот это такая, відаць, хутчэй самая пашыраная форма крыжа. Але это можа быць і як крыж, значит, што можа быць, што і за галавой таксама ёсць это слуп. Можа быць і такое. Тады вот у нас там якраз наступны верш пра віну. Ці гэта над галавой прычаплялі? Это не абавязкова над галавой, таму што над галавой магло нічога не быць. Просто нічога не быць. Галава сама па сабе. Потому что там вот толькі гэты вот, дзе плечы, там пачынаецца гэты перакладзіна, а слуп пайшоў ніжэй. І это магло быць на грудзях павешанае. Памятаеце, вот, мінулы тыдзень гэтыя карціны Шагала, там сярод іх было там, дзе просто ўжо вот, дзе ўжо у Віцебску, там, дзе каля Віцебска вот гэта пражыванне адбываецца, дзе просто ўжо такі вот их у жыдоўскіх строях, і ў яго на грудзях якраз вісіць. Памятаеце, так? Вот гэта цалкам верагодная карцінка. То, што прычаплялі, куды прычаплялі, туды і прычаплялі. Гэта не тое, што вот, як вот мы сабе ўявілі, што гэта нейкі рытуал, там, значит, там над галавой прыбітая таблічка, вот як мы бачылі якраз у пра Беату Анжеліку, так? Вот это то, што в нашай традыцыі над галавой прыбітая. Вот. Яна будзе прыбітая да крыжа ў тым выпадку, калі вот ёсць што прыбіваць. Это калі сапраўды цвік на гэта пойдзе, і таму вот, чаму у нас толькі вот, што ёсць з усіх матэрыяльных пасведчанняў адзін гэты цвік у адной адзінай пятцы, пятачнай костцы. З гэтага вот зрабілі меркаванне, што, відаць, цвікамі прыбівалі вельмі рэдка. Што цвікі это ўсё ж такі быў каштоўны матэрыял, і яго на гэта не выдавалі. Просто вяроўкамі прывязвалі. А калі цвікі і рабілі, то потым іх рэюз, іх ізноў ужывалі тыя цвікі. Марк нічога абсалютна не гаворыць, як это выглядала, таму што зноў-такі ён зараз не стварае кінематаграфічную карцінку. У яго іншая задача. Але кінематаграфічная ўсё роўна пры гэтым паўстае. Але мы не ведаем, ні як выглядае гэты крыж, ці гэта вот сапраўды у форме крыжа, ці гэта ў форме Т, ці дзе гэты надпіс віны. Просто вы бачыце, што вот, 26 верш, і быў надпіс віны. Так, але спачатку, вон, бачыце, 25 верш. Была гадзіна трэцяя, і укрыжавалі яго. Так, мы з вами на храналогію ўжо увагу звярталі. Так? Гадзіна трэцяя, о, дзякую, всем написали, дзякую. Гадзіна трэцяя, гэта 9 раніцы дзесьці. Так? Значит, у нас вот мы толькі што пражылі гэту ноч всю. І ноч мы пражылі па вельмі дакладнай храналогіі. Памятаеце, якую спачатку Ісус у 13 раздзеле гэту храналогію называе, калі гаворыць вечар, поўнач, досвітак і пеўні, не пеўні і раніца. І потым эта храналогія дакладна паўтараецца з Ісусам. Мы бачым і вот якраз увечары у нас, па сутнасці, ад вячэры да Гетсеманіі. У нас ёсць вечар, у нас ёсць поўнач, у нас ёсць пеўні, у нас ёсць раніца. Значит, дзесьці вось всё вельмі хутка. І тут вот якраз, калі рабіць это, вот, візуалізаваць, это всё одно за адным, одно за адным. Але не просто одно за адным, а яно так выглядае, вот Марк так сваю храналогію робіць, што дзесьці па 3 гадзіны на кожную дзею. Вот кожная дзея адбываецца 3 гадзіны, тады наступныя 3 гадзіны, тады наступныя 3 гадзіны. Відаць, калі гэту храналогію вельмі добра разабраць, распрацаваць, хутчэй за ўсё, это атрымаюцца суткі. Будзе проста вот такі цыкль завершаны цалкам. Але ён яе так не дае, ён яе дае вот этими сваімі фрагментамі. І вот тут вот цяпер он гадзіны называе па лічбах вот на укрыжаванні. Значит, о 9 гадзіне, он дакладна кажа, о 9 гадзіне его укрыжавалі. Была третья гадзіна, была гадзіна третья, значит, это раніца. Так у них 6 гадзіны раніцы пачынаецца дзень? Не, это же там, мы ж па-іншаму лічым гадзіны, мы ж з вами казалі, што у нас ёсць юдэйскі лік, ёсць рымскі лік, ёсць лік на варты, які Марк таксама ўжывае. Да? І гэта ўвогуле рымская свая традыцыя, юдэйская традыцыя, гебрайская з Вавілону паходзіць, вавілонская традыцыя вельмі-вельмі старажытная, мы таксама в іншых сітуацыях з вами падрабязна пра гэта казалі, пра вавілонскі каляндар, як ён ідзе, але суткі дзеляцца на 2 разы па 12 двайных гадзін. Гэта, зрэшты, як нашы гадзіннікі арыентаваны. Толькі што там ідзе хутчэй дзве запары. Две першыя, две другія, дзве трэція. І яно па-рознаму разыгрываюцца гэтыя гадзіны. Вот так вот, як мы сабе гэту храналогію уяўляем, яго ад... Мы потым нават яе можа, вот, дойдзем, праходзім далей па храналогіі, можна, вот я запішам, каб сабе уявіць. Але вот тут вот ён зараз зноў называе гадзіну. Значит, была гадзіна трэцяя, і укрыжавалі яго. Значит, мы мусім звярнуць увагу, што вот нейкі час, так, зафіксаваны. Скажите, вы калі 24-го вярнуцца, так, тут паўсюдна дзеясловы яны як бы ў мінулым, так? А вось 24-ы крыжуюць яго і дзеляць дзень яго, гэта сапраўдны час. Вось я так праглядаю, тут больш сапраўдны час не сустракаецца. Гэта пераклад, асаблівасці перакладу, ці гэта сапраўды нешта такое? Бачыце, гэта грэцкая мова, яна абыходзіцца з дзеясловамі, а больш это Марк. Это, в принципе, як і ў нас можна. Вы можете гэтыя часы дзеяслова, вы можете блытаць. Гэта, а у лістах, у Паўла, это просто будзе от, перакладаць, напрыклад, на ангельскую мову, немагчыма. Потому что на ангельскай мове это час павінен быць паслядоўны. А ў грэцкай мове час можа быць вельмі непаслядоўны. Цягам, вот, там, чаго Павла згадала, там можа быць даўжэзны сказ, і цягам даўжэзнага сказу гэты час скача туды-сюды. Мінулы, цяперашні. Таму на гэта асаблівую увагу не звяртаецца. Это асаблівасць мовы. Тое, што, дзе мы звяртаем увагу на дзеяслова, гэта калі пасіў, напрыклад, просто. Ладно. Зрэшты, там мы часта звяртаем увагу. І далей, от глядзіце, 26-ы верш, прачытайце, як ён у вас перакладзены. Быў надпіс віны ягонай напісаны цар юдэйскі. Так, быў надпіс напісаны, таму што я гляжу ў мяне, і быў надпіс віны яго. Так? Да. Так. От бачыце, як всё ж таки вот гэты пераклад 31-го году лепшы, да? Потому что вот як бы ни было, надпіс напісаны. Марк піша, надпіс напісаны. І быў надпіс віны яго напісаны. І ён зноў, значыць, вот, і ты, вот як Марка, як мы ўжо з вами пераканаліся, чытаць цяжка і слухаць цяжка, і хочацца яго ўвесь час паправіць. Што і зрабілі. То есть просто пакінулі. Хопіць надпіс віны яго, хопіць. Навошта Мара гаворыць надпіс напісаны? Эпіграфы і эпіграмейн. Эпіграфы і эпіграмены. Ён настойвае, надпіс напісаны, навошта гэта Марку? Вы гэта павінны зараз адказаць лёгка. Быццам бы спраўдзілася нешта такое. Што спраўдзілася? Тое, што было напісана. Тое, што было, дзе ў нас было напісана? Дзе ў нас было вот буйнымі літарамі? Мы з вами на гэтым вельмі спыняліся. З чаго пачынаецца Евангелие Марка? Памятаеце, вы казалі? Евангелие Ісуса Христа, як напісана. Як напісана. Ён на пачатку. У нас будзе весь час зараз, вот там трэба было мне вам нагадаць, калі вы першы раздзел перачыталі вельмі уважліва, таму што першы раздзел зараз будзе ісці раз за разам, таму што Марк завяршае карціну. Ён пачынае гісторыю Ісуса, гаворачы, што яна як напісана. Тое, што яна як напісана, мы з вами зараз цягам усяго Евангелія бачылі, усяго тэксту бачылі. У яго весь час ідзе субтэкст. Вот у дадзеным выпадку у нас 22 псальм, так? Асноўны субтэкст. Але не адзіны. Не адзіны. У нас тут таксама і Гамер всплывае. А пазней троху, так? І вот гэта, дзе ён адразу на самым пачатку кажа, што гэта будзе, папер, калі гаворыць як напісана, гэта з аднаго боку гэта маркер на супертэкставасць, з другога боку гэта маркер на тое, што гэта будзе спаўненне нейкіх вот гэтых святых пісанняў. І вот чаму ён цяпер зноў проста ён тыкае носам свайго чытача. Надпіс напісаны. І напісана што? Значыць, калі мы ўжо памятаем, што в прынцыпе всё дабравесце Ісуса гэта як напісана, то цяпер мы бачым, што на ім надпіс напісаны, значыць, вот гэта некае напісанне на напісаным, значыць, гэта зноў некае спаўненне. І спаўненне мы чытаем у тэксце, у цытаце, так? Кароль юдэйскі. Кароль юдэйскі. Вот всё што. Памятаеце, зноў-такі ў першым раздзеле, калі ён кажа, як напісана, якія там цытаты. Там цытата Малахії і цытата Ісаі. Знаеце, ён кажа, як напісана у прарока Ісаі. І цытуе Малахію, які сходы. Простуйце дарогу. Так, простуйце дарогу валадару. І вот калі там ідзе цытата, ідзе пра праставанне дарогі Яхве. Але у грэцкім кантэксце Господу, так, значыць, уладару. І там зноў ідзе вот гэты каралеўскі матыў, які гучыць на самым пачатку, па сутнасці, як маркавых цытат з Пісання. І вот зараз гэта, як бы вот тое, што як напісана, адбываецца вот цяпер вот такім вось чынам. Памятаеце эту мою формулу, да, што всё спраўдзіцца, але всё не так. То есть вот як яно напісана. Яно напісана як надпіс ягонай віны. Вот, ну, уявіць сабе, што надпіс віны мог быць на ўкрыжаванні, можна, мы пра гэта сказалі так, што сапраўды, каб это, так як гэта ўздоўж дарогі, так як гэта вельмі на паказ, то каб заадно было відаць, што чалавек учыніў. Будзе там які-небудзь гэты разбойнік, там гэты паўстанец, вот это будзе всё на іх напісана. І это будзе надпіс віны. І вот тут зараз надпіс віны. Кароль юдэйскі. Мы чуем, што гэта зноў тая самая маркавая іронія, калі хочучы Ісуса абразіць, гавораць пра яго сутнасную праўду, некую сутнасную рэч. Гэта адбываецца цяпер, але кароль юдэйскі у нас дзе ўжо гучаў? Вот мы мінулы раз пра гэта гаварылі. Хто яго называе каралём? Пілат. Пілат яму прычапляе гэты тытул. Тое, што яго там, вот намёк на тое, што яго трымаюць за караля ягоныя вучні, у тым, што Якуб і Ян хацелі сесці праваруч, леваруч, але наўпрост ніяк не гаворыцца пра тое, што пра каралеўства. Прыйдзеш у славе сваёй, у якой славе? Да? Значыць, яны чакаюць нейкай славы. Вось зараз гэтая слава дзе. Вот зараз мы гэту славу бачым. Вот гэта ягоная каралеўскасць, якая была Маркам прагавораная на самом пачатку, так вот тонка. А потым яна была прагаворана Пілатам, рымлянінам, зноў-такі чужынцам, звонку, той, хто звонку назірае карціну. І он гаворыць, это кароль юдэйскі. І вот зараз гэты кароль юдэйскі у якасці абвінавачаны. Ну, у якасці, не ў якасці, это зноў ты Марк гаворыць сваю шматузроўневую шматсэнсоўнасць. Потому что надпіс віны гэта одна гісторыя, кароль юдэйскі гэта другая гісторыя. Вот это вот, гэта вельмі добра вы павінны пабачыць. Бо таксама мінулы раз я пра гэта казала, што яшчэ вот калі гэты надпіс, это калі мы казалі пра Беату Анжеліку, што гэта яшчэ можа быць вот таксама гэтыя уладаранні імператарскія. На выяве імператара надпіс ягоных заваёваў. Што ён заваяваў? І гэта таксама тут зараз гучыць. Ён кароль юдэйскі. Толькі ён кароль юдэйскі вот зноў у смерці, у укрыжаванні, у прыніжэнні, у ўсёй гэтай сітуацыі. Але тым не менш, это прагаворана. І прагаворана, што кароль юдэйскі, у нас, вот памятаеце, там была гэты трыптых здзекаў, у якіх прагаворваецца, што ён прарок, кароль, месія. Кароль, месія, это кожны кароль, ён месія. Абавязкова. Вот она першы раз дзе прагаворана адкрыта. То есть, калі Пілат гэта гаворыць пра яго, Пілат это просто дзеля сябе гаворыць, зараз гэта надпіс, а значит надпіс, значит зноў гэта як напісана, значит зноў гэта спаўненне чагосьці вельмі, вельмі важнага, і гэта зараз напісана упершыню, вот праз увесь гэты тэкст вам вот зараз заяўлена гэтае месіянства. Але зноў заяўлена вот такім чынам. Вот вы зараз павінны пабачыць всю эту грандыёзную шматслойнасць этой гісторыі, да? Дзе вот зноў Марк звязвае ў адно вот всё, што ён раскідаў па всем Евангелиям. Бачна гэта? Добра. І далей вот укрыжавалі двух разбойнікаў, аднаго з правага, другого з левага боку, праваруч, леваруч яго, мы гэта з вамі ўжо казалі, гэта зноў вот гэта пачэсна, вот зноў ягоная, это, як это называется, ситуация ў цэнтры. Это пачэсная. Вот ён праваруч, леваруч, вот тое, што куды так імкнуліся ягоныя блізкія вельмі вучні, вот цяпер ёсць камусьці быць праваруч, леваруч, і ён зноў у цэнтры, ён зноў вот у яго, яму вся пашана. Тут, на ганебнай смерці. 28-й верш, вельмі многія мяркуюць, што ён дастаўлены, это цытата з Ісаі. Дазвольце, ён залічаны. Так? Яна, на любым выпадку нам нічога не дадае. Вот у нас гэтыя, і яшчэ таксама з вамі казалі, што праваруч, леваруч. У нас яшчэ гэтая карцінка з перамянення. Калі з'явіліся і гаварылі з ім яшчэ двое, важная пара, Масей і Ілля. Вот эта пара, она таксама зараз тут дзесьці прысутная. Такім чынам. Ну, тут вот зноў шматзначнасць гэтай гісторыі. Да? І вот далей, вот зноў то, што мы ўжо 22-м псальме прачыталі, 29 верш, юнакі, тыя, што праходзілі міма, зневажалі яго, ківаючы галовамі і кажучы, да? Вот. І пра той, хто храм разбурае, мы пра гэта таксама ўжо з вамі казалі, ўжо не будзем, я думаю, гэта зачапляць. Уратуй сябе самога, сыдзі з крыжа, гэта зноў цытата на 22 псальм. І тут зноў пачынаецца, вы глядзіце, ёсць мінакі, першасвятары і кніжнікі. Зноў трыяда, зноў трыптых. Зноў тры элементы. Вот тут вот зараз вот Марк просто вот на гэты чатырнаццаты-пятнаццаты раздзел у яго ён стварае ўвесь час гэтыя трыяды. І калі мінакі сваё гавораць, святары і кніжнікі, яны не мінакі, яны нейкім чынам назіраюць карціну. Важна, што памятаеце, як Як яны хваляваліся, каб не ў свята яго, вот яго трэба схапіць, але вот каб не ў свята, каб не ўзбурыць народ. І вот зноў мы бачым, што яны, свята адбываецца, самы як бы разгар свята, ўсё ж такі ў свята ўсё адбылося. Ну і тым не менш яны пасміхаюцца. Говорит: «Христос, сын Израиля, хай сыдзе цяпер з крыжа, каб мы бачылі і уверуем». А каб мы бачылі і уверуем, это зноў у нас уже было. Памятаеце, у яго знакаў патрабавалі. І ён казаў: «Не будзе вам знакаў. Не будзе знакаў гэтаму пакаленню». Ну і вот яны зноў патрабуюць знакаў, але мы ўжо ведаем, што знакаў не будзе. Ну і дадаецца і укрыжаваныя з ім. Вот яны завяршаюць эту трыяду. І вот тут вот это вельмі вялікае адрозненне ад карціны, якую Лука малюе. Там, дзе гэтыя два разбойнікі вакол яго, і там адзін ганіць, другі яму не дае, і звяртаецца да яго там: вот, «Господи, згадай мяне, калі прыйдзеш у валадарства тваё». Ісус яму кажа, што сёння будзеш са мною ў раі. І, ну, у Лукі там, правда, вся сітуацыя іншая. Вот тут вот зараз, вот, дарэчы, вот варта пра гэта згадаць. У Лукі там і пакуль Ісус ідзе на укрыжаванне, вакол яго людзі, яны плачуць, ён щось звяртаецца: «Дочкі Иерусалимские, не плачьте по мне». І ён там, вот ёсць людзі, які просто, якім балюча за яго. Вот у Марка мы зараз бачым вельмі дакладна, ён весь час адзін. Ён весь час адзін, нікога з ім побач няма. Самы апошні з ягоных это быў Пётра, які толькі спраўдзіў прадказанне Ісуса, што да другіх пеўняў тройчы вырачышся мяне. І вот і апошні у нас быў Пётр, які просто горка заплакаў, выракшыся Ісуса, выракшыся сваёй супольнасці, выракшыся сваёй радзімы, горка заплакаў. Але на адлегласці яны ж ёсць. Яны 40-ы верш. Это 40-ы верш. Это вот вы зараз, мы ідзем у гэтай карціне, якая пакуль што ідзе, нікога няма, няма людзей. І ёсць вот адзінае, хто можа быць зацікаўлены ў Ісусе, гэта вот это святары і кніжнікі. Вот яны могуць быць, так, вот як яны здзекуюцца з яго, яны дадаюць вот это, да сённяшняй карціны, што, ну, яны, можна сабе ўявіць, што яны адмыслова, хтосьці з іх прыйшоў глянуць, што там адбываецца. Можа быць. А сваіх нікога няма, людзей нікога няма. Ёсць мінакі, якія все супраць яго, все чужыя, все да аднаго. Апошні свой горка заплакаў даўно. І пасля таго былі здзекі, былі катаванні, былі два суды, быў натоўп, людзі, якія крычалі «Барабу», да, якія, вот гэта все было. Нікога з ім няма. І вот тут вот это, і больш за тое, што яго яшчэ і там прыносяць туды, на гэтае месца. То есть мы бачым цалкам вот эту вот сітуацыю полнай адрынутасці ад усіх. Ён абсалютна адзін. І вот калі мы тады, вот, тое, што ён адзін, вот, дарэчы, вот, вот зараз згадываю, памятаеце, гэта «Монус эгет эс гэс», адзін на зямлі. Вот зараз ён адзін на зямлі, у нас хутка гэта, вот эта зямля у нас паўстане зноў. Вельмі хутка ў тэксце. І зноў пайшла храналогія. Ну, на 6-й гадзіне настала цемра па ўсёй зямлі аж да гадзіны 9. Значит, зноў мы бачым, была 3-я гадзіна, 6-я гадзіна, 9-я гадзіна. Вот, это все ідуць па 3. Давайте мы, может, там нават варта нам эту храналогію, ладно, пазней трошки зробім. І цемра. Значит, калі у нас, глядзіце, калі настае цемра? Что? Не, тут, вот тут, вот зараз, вот у нас абсолютно, вот зараз дакладна, па часе дня, что у нас? 12. Это 12, это полдень. Это полдень. Таму якраз гэта вельмі важна. Это не просто там, ну, пасярод дня, а гэта якраз сонца в піку, так бы самая яркая частка дня, гэта поўдзень, і настае цемра па ўсёй зямлі. Тут, конечно, мы до Амоса давайте звернемся. Амос 8:9. Будет в тот день, говорит Господь Бог, произведу закат солнца в полдень и омрачу землю среди светлого. Это вось ці будзе ў той дзень, у які дзень? Зноў гэты дзень, дзень Господні, дзень судны. Яшчэ у нас дзе цемра на зямлі? Ну, можна, конечно, Ярэму пачытаць. Так? Ярэма 15:9, давайте глянем. Амос 8:9. Давайте Ярему. Лежит в изнеможении, родившая семерых, и пускает дыхание свое. Еще днем закатило солнце, и она постыжена и посрамлена. И остаток их предам мечу. Есть. День закатило солнце. Может быть. Яшчэ ёсць вельмі яркая гісторыя, якая таксама тут дзесьці можа троху гучаць, з цемрай, дзе менавіта па ўсёй зямлі, дзе ў Септуагінце і словы супадаюць, это славутая гісторыя егіпецкая. Калі цемра настае па ўсёй зямлі. Давайте таксама глянем Сыход 10. Можна нават все 21-23 можна нават прачытаць. И сказал Господь Моисею: простри руку твою к небу, и будет тьма на земле египетская, осязаемая тьма. Моисей простер руку свою к небу, и была густая тьма по всей земле египетской 3 дня. Вот это вот по всей земле египетской 3 дни, это по всей земле Септуагинте будет совпадать. И вот тут вот, глядите, темра, где у нас по всей земле. Фолентенген. То есть снова тогда, когда у нас был, тогда была яркая фраза, что он был один на земле. Вот теперь фраза «темра по всей земле». Что маецца на увазе? И вот тут вот снова будут эти разные узроўні сутыкацца. Потому что вот, у Евангелия Петра, это вот неканонічнае Евангелие, якое укрыжаванне описывает вельмі добра, вельмі дакладна сказано, что темра по всей земле юдейской. По-грэцку гэта можа, як і па-беларуску дакладна. Зямля можа азначаць зямлю як тэрыторыю краіны, можа азначаць зямлю як весь свет. Што, калі, і вот тое самае на гэта Марк грае, бо ён піша па-грэцку. Вот калі ён гаворыць, што ён быў адзін на зямлі, вы это можаце кінематаграфічна, вы гэта чытаеце, што човен на беразе, а ён на сушы. Да? А не кінематаграфічна, вот у гэтых маркавых глыбокіх пластах вы чытаеце, што ён адзін на ўсёй зямлі такі. Ён адзін такі. І вот зараз у нас зноў вся зямля гучыць. Нам не вся, там просто ён адзін на зямлі, тут у нас зараз вся зямля. Цемра па ўсёй зямлі. Значыць, от зноў-такі на гэтым плане гучыць, што гэта всё пакрывае цемру. Тут вы можете таксама яшчэ званочак пачуць. Адкуль гэтая цемра бярэцца. Але можете просто уявіць сабе, што гэта, як у нас вот, смерць Ісуса менавіта будзе звязаная з гэтай цемрай. У рымскай традыцыі смерць вялікага героя, смерць імператара не раз і не два супадае з тым, што сонца прападае сярод дня, цемра па зямлі. То у нас і ёсць, і ў Вергілія ёсць, і ў Плутарха ёсць, і ў гісторыі. Памірае імператар, сонца гасне. Сувязь паміж тым, хто памёр, і сонцам вельмі шчыльная. І таму як бы вот рымскі чытач сваю гісторыю пабачыць. Вот чытач, які вот уважліва ўсяго Марка прачытаў, сваю гісторыю пабачыць. І ён называе знову, тут уже вот, відаць, храналогія добра завяршаецца, потому что потым паўтараецца 9 гадзіна. Ну, значит, это будзе вот калі у нашай храналогіі зрабіць, значит, это будзе 6 гадзіна, это яшчэ самая раніца, это будзе яшчэ Пілат. Так? Тады праз 3 гадзіны, 9 гадзіна гэта укрыжаванне, раніца, тады 12 гадзіна цемра, пік сітуацыі, і 15 гадзіна, да цемра сканчаецца, і это власне смерть. Но это можно, я скажу, что калі вы хочаце, вы можете, в принципе, эту всю хронологию спрабаваць на сутки распісаць, пачынаючы ад таго, як ён пачынае называць сапраўды, калі што адбываецца. Вот, вечар, поўнач, там распісана вся ночная частка суток, вечар, поўнач, пеўні, раніца, і вот ад раніцы вот это вось, раніца. А тады пачынаецца вось раніца, поўдзень і пачатак вечара. А там пойдзе ўжо Язэп. Арыматэі. То есть всё вот размярае на 3 гадзіны. Ну и вот глядите, вот это у нас 34 верш. На 9 гадзіне ускрыкнуў Ісус моцным голасам: Элоі, Элоі, ляма савахтані. Што ён ускрычаў? То есть сама по себе, конечно, фраза. Адзінае, што мы бачым, што это як бы арамейская спроба па-грэцку запісаць арамейская. Матвей піша Элі, Элі, то па-гебрайску мой Бог, тут будзе Элогі, Элогі, это будзе арамейская. Вот. Але зараз, пакуль мы да гэтага дойдзем, давайте вот просто па чарзе. Калі у нас ідзе, і он закрычаў, ускрыкнуў Ісус моцным голасам. Глядзіце. Тое, што ён закрычаў, мы ўжо з вамі сказалі. Ён закрычаў пачатак 22-го псальма. Боже мой, на што ты мяне пакінуў? Але пры гэтым яшчэ ідзе арамейская фраза. Адкуль бярэцца арамейская фраза на цытаце з псальма? Это вот вам тогда таксама загадка, так? Потому что псальм мусіць быць цытаваны па-гебрайску, а напісана па-гебрайску. Ну и Матвей, конечно, уже як порядочный человек, это пераписывает так, как оно и повинно быть пераписано. У Марка это па-арамейску. У Марка і больш за тое, у Марка потым яшчэ нейкія побач, якія стаяць, штосьці там такое дзіўнае чуюць, таго, чаго там немагчыма было пачуць. Ну, але я хочу зараз вашу увагу на іншае звярнуць. Згадайце вот гэтую фразу «закрычаў моцным голасам». Што яна вам, дзе вы яе ўжо чулі, што яна вам нагадвае? Ветру запретил. Это забараніў. А ветер не крычаў моцным голасам. А хто крычаў моцным голасам? Ага. Два разы у нас это было. Мы можем до гэтага вярнуцца. Гэта было у самым, вот самый першы ягоны нечысты дух у першым раздзеле, 26 верш. Памятаеце, калі вот всё пачынаецца вся гісторыя, калі Ісус кажа «маўчы», маўчы і выйдзе з яго. Ён закрычаў моцным голасам і выйшаў. І потым гэты легіён, той самы робіць, той, які завецца легіён, таксама крычыць моцным голасам і выходзіць. Глядзіце, аднолькавая сітуацыя. Вельмі уважліва зараз да гэтай сітуацыі паставіцеся. Моцным голасам у абедзвюх папярэдніх гісторыях крычыць дух перад тым, як пакінуць цела, у якім ён знаходзіцца. У тых двух выпадках гэта нячыстыя духі, якіх выганяе Ісус. Але пакуль што звярніце увагу, гэта все роўна это будзе пнеўмакатарта, это будзе нячысты дух, які сядзіць у это будзе пнеўма, так, это дух, які знаходзіцца ў целе, перад тым, як пакінуць цела, ён крычыць. Вот зараз Ісус, вот, зноў Марк паўтарае двойчы, зноў каб не празявалі. Зноў гэта не проста частка гісторыі, таму што паглядзіце на 37 верш. Ісус зноў крычыць моцным голасам. Так? Зараз до 37-го дойдзем, значит, гэта вот самое важное, гэта не пропускаем. Давайте хуценька, што паміж імі, паміж 34 і 37 вершам, тут таксама могуць быць важныя рэчы адбывацца. Таму што тут зараз всё просто, вот, всё нагрувашчваецца і всё Марк будуе такім чынам, што, пачынаеш казаць пра адно і пераскокваеш праз іншае. Паслядоўна ісці надзвычай цяжка, таму што всё цягне за сабой штосьці іншае. Сам гэты крык Ісуса, як яго таксама толькі не інтэрпрэтоўвалі, нават у гэтым Элуі, Элуі, тым грэцкім нават гэта Геліуса чулі. Але ты яго паглядзіце, як піша, некаторыя, што стаялі, вот тое, што мы калі прачыталі з вамі 22 псальм. Зараз Ісус гаворыць: Божа мой, на што ты мяне пакінуў, што у псальме, і яно стварае эту сітуацыю і ўражанне поўнай пакінутасці. Пакінутасць Ісусавую мы ўжо бачылі, што ён сапраўды цалкам адзін. Зараз ён крычыць Богу: чаму ты мяне пакінуў? Але калі мы памятаем весь псальм, псальм завяршаецца славай Божией, избавленнем. Гэта тут ідзе проста дзесьці як вельмі туды, кудысьці далёка-далёка ад тэксту адыходзіць, але яно прысутнае. Вот гэтае зноў, вот, бо мы бачым, як напісана, на ім надпіс напісаны, вот гэтае вот пісанне, пісанне, пісанне тут зараз гучыць, спаўненне оно гучыць, і вот тое, што ён зноў надпіс, як надпіс напісаны, ён цытуе канкрэтна вельмі тэкст, значыць, гэты тэкст гучыць. Штосьці напісана, а тое, што напісана, яно напісана пра, зноў-такі, вот гэтую, пра, што, ну, всё ідзе, як яно мусіць ісці дзеля збаўлення, так? Зразумела гэта, бо вы так неяк няпэўна маўчыце, што я ж, ну, разгубліваюся. Таму што тут это зараз складана, як гэта всё выбудоўваецца. Але пры гэтым, гляньце, некаторыя, што стаялі тут, пачуўшы, сказалі, вось Іллю кліче. Эліягу пачуць і па-гебрайску, і па-арамейску, Эліягу і Элоі, як ён напісаў па-грэцку, сапраўды это ўжо Эліоса, то лягчэй пачуць. Грэцкае сонца. Лягчэй пачуць, чым Іллю. Што я маю на увазе сказаць, зноў-такі варыянтаў можа быць некалькі. Варыянты могуць быць, што тыя некаторыя, што стаялі побач, это не стаяць не суродзічы, не знаўцы арамейскай і гебрайскай мовы. Скажем, это рымляне стаяць, жаўнеры стаяць. А што жаўнерам да Іллі? Ну, там ужо будзе гэтая адаптацыя, якая можа быць. Што жаўнерам да Іллі? Абсалютна нічога. Значит, вот зноў вот гэтая, да, адначасова вам з аднаго боку вот адсутнасць сваіх побач, з другога боку выплывае Ілля. Навошта нам цяпер Ілля? Каб мы не забыліся, з якімі гісторыямі мы звязаныя. Так? Вот это Ілля з Масієм, якія побач у нас недавно былі зусім, не так давно. Вот зараз ён кліче Іллю і прыйдзе, пастаім, паглядзім, ці прыйдзе Ілля ўратаваць яго. Гэта зноў скажоная цытата, адсылка на 22 псальм. Это не цытата, это адсылка. Ці прыйдзе Бог, там у псальме мы бачым, хай Бог цябе ўратуе, тут ці прыйдзе Ілля ўратаваць яго. І от тут зараз от вельмі дзіўная гісторыя адбываецца в 36-м вершы. Вельмі дзіўная гісторыя. Адзін пабег, набраў у губку воцату і, насадзіўшы на кій, даў яму піць і кажучы штосьці, так? Кажучы, это зноў ён, не ён казаў. Штосьці было гаворана. Ён насадзіў вот гэты не это, он, оксос, адкуль наше слово, не наше, адкуль расійскае слово уксус, яно это вот адаптаванае грэцкае оксос. Уксус, она не значыць воцат. Гэта воцат, это вінны воцат, в прынцыпе, пітомы. Ён, вот гэта вот зараз, вот, в адрозненне ад таго віна са смірнаю, вот это может быть вельмі зразумелая рэч, вот гэты вот, это оксус, ён спакойна мог быць у жаўнераў, каб просто смак уздымаць. Это вот уявіце сабе кіслае віно, яно разбаўляецца вадой, і яно ідэальна здымае смагу. Это вот у цяперашняй Італіі, вясковай Італіі, все это толькі гэта і п'ецца. Вот так вот, это кілішак там вот, ну, вот, менш, чым у мяне, вот столькі вот вина, далей водой доливается, и это все пьется. И дети, и дарослыя это все пьют постоянно, потому что это здымае смагу. И гэта вот як во всех гэтых рэгіёнах, где вода не абавязкова питомая, где вода может быть заразная, она заўсёды змешваецца з віном, якое яе дэзінфікуе. І што гэтыя жаўнеры пры сабе маглі гэты уксус мець, гэта цалкам магчыма. Это таму якраз вот оно, да, можа быць, што бы гэта ни было, это тое, што вот у аднаго адзін, он кажа адзін, так? У яго пры сабе штосьці было. Тое, што ён, вот, што ён памачаў, мы не ведаем. Просто што это уксус, оно самае ідэальна падыходзіць пад тое, што было. Значит, ён штосьці крычыць, і яму таксама маглі даць, ну, это тады будзе як літасць. І от паглядзіце, што Мацвей з гэтым робіць. Мацвей тут не чуе, што адбываецца, і Мацвей там кажа, там і жоўць нават змяшаная з жоўцю. Адкуль гэта ў жаўнераў взялося, тут цяжка сабе уявіць, так? Але там якраз такое катаванне, дзе воцат змяшаны з жоўцю. А тут просто ідзе вот гэтае кіслае віно, якое магло быць на месцы. Ну, вот, гэта адна з падставаў для вялікай гісторыі, якая потым працягваецца Язэпам Арыматэйскім, для велізарнай этой гіпотэзы Jesus Conspiracy, пра якую мы вот у двух словах таксама скажам, каб вы яе ведалі пазней трошку, вот, калі дойдзем да Язэпа. Але вот пакуль што гэта трымайце в галаве. Таму што далей, вот зноў 37 верш, Ісус, ускрыкнуўшы моцным голасам, мы ўжо памятаем, што такое ускрыкивать моцным голасам, выпусціў дух у маім перакладзе. Сканаў. О, сканаў. Яшчэ ў варыянце? Спусціў дух тоже. Спусціў дух. Яшчэ дух. Эксепнеўсен. Это літаральна выдыхнуў. Выдыхнуў. Я дзесьці бачыла беларускі пераклад «аддаў духа». Аддаў духа, выпусціў духу духа. Ну, можа быць такое. Ён, літаральна ён выдыхнуў. І вот тут, глядзіце, зноў завяршаецца карціна, якая пачынаецца ў першым раздзеле. Это той самы корань, так? Дух і дыхаць. То есть ён выдыхнуў, менавіта вот это выпусціў сябе духа, літаральна, закрычаўшы моцным голасам. Калі Ісус впускае в сябе духа? На пачатку самого, калі його На хросце. На хросце. Вот паглядзіце, як завяршаецца гісторыя. У хросце дух уваходзіць у яго. Мы з вами это падкрэслівалі, так? Пераклады на яго неправільныя. У яго уваходзіць дух і адразу цягне яго у пустэльню. Да, там, дзе адбываецца, дзе вот якраз это яго зноў першая маркавая трыяда. Там жывёлы, шатан і анёлы з Ісусам. Значыць, што адбываецца цяпер? Вот этот дух, які ўваходзіць в Ісуса. Вот вы можете сабе гэта таксама, вот зараз можете просто візуалізаваць і сабраць разам всю гэтую карціну. Ён уваходзіць у яго на пачатку гісторыі, пры хросце, і зараз ён сыходзіць з яго, абвясціўшы свой сыход моцным голасам, які робяць духі пры пакіданні цела. Вот гэты дух прыйшоў, дух выйшаў. Всё. Вот это ж не равнозначно смерти, что в этот самый момент Иисус помирал. Не, вот неравнозначно. Неравнозначно. Гэта не тое самае. Яно, зноў-такі, калі мы возьмем гэта адарвана ад астатняга тэксту, Ён выпусціў дух. Гэта можа быць вот так, як метафора смерти. Можа быць. Вот так вот, як у вас просто увогуле сканал. І все. Сканал няма у нас у тэксце. У нас ёсць выдыхнуў. Яно, безумоўна, тут во всей этой гісторыі пазначае смерць. Безумоўна. Але, як вы слушна заўважаеце, тое, што дух, закрычаўшы, выйшаў, неравнозначна смерці. Таму это таксама трэба мець на ўвазе. То есть, што гісторыя неадназначная. Зразумела гэта? Таму, калі у вас паўстаюць все гэтыя Jesus Conspiracy тэорыі непамёрлага Ісуса, яны маюць глебу у тэксце. Рэальную глебу маюць у тэксце. Потому што у нас нідзе не сказана у гэтай гісторыі, што ён памёр. Пра смерць і паўстанне казаў сам Ісус пра Сына Чалавечага раней. Гэта Ісус казаў пра смерць. Зараз мы не бачым літаральна, але мы ўжо бачым, што ўсё спаўняецца не так. Всё сказанае адбываецца па-іншаму. У гэтай гісторыі слова смерць няма. Таму што, вот паглядзіце, вот калі зноў пераскочым праз адзін верш, куды мы зараз вернемся, сотнік, які стаяў насупраць яго, 39-й, і убачыўшы, што ён так ускрыкнуўшы, выпусціў дух, паўтараецца дакладна. То есть сотнік пабачыў, што адбылося. Ён не пабачыў, у нас няма фразы, пабачыўшы, як памёр Ісус. Так? Вот як мы сабе гэта звычайна уяўляем, эту сітуацыю. Сотнік пабачыў, як Ісус памёр, і ў смерці пазнаў у ім Сына Божага. Не так. У нас зараз сказано, Ісус, ускрычаўшы моцным голасам, выпусціў духа. То есть, калі перавярнуць гэта, дух, ускрычаўшы моцным голасам, пакінуў цела Ісуса. Сотнік убачыў, як дух, ускрычаўшы моцным голасам, пакінуў цела Ісуса. Як ён гэта пабачыў? Мы не ведаем. Ён нейкім чынам гэта пабачыў. І вот гэта ён падсумаваў тым, што сапраўды гэты чалавек быў Сын Божы. Пры тым, што ён укладаў у Сын Божы, ён рымлянін. Гэта не... За гэтым стаіць, скажем, ну, это зноў кінематаграфічна рымлянін, так? А не кінематаграфічна, это зноў прагаворваецца штосьці важнае. Што яшчэ наконт... Вот, давайте до сотника зараз вернемся. Давайте вот 38-й верш. Завеса тут, заслона речь, конечно, сказать, да? Заслона ў храме разадралася напалам зверху да нізу. Ну, вот, у вас было пытанне, да, да заслоны. Калі, зноў-такі, вы вельмі добра чыталі Евангелие, у вас ужо паўстануць паралелі. Што у нас разрывалася, раздзіралася з хізом? Вопратка была вопратка. Была вопратка зусім нядаўна, якую першы святар на сабе раздзіраў, сказаўшы, што яшчэ трэба так перад тым, як аддаць на смерць. Яшчэ была з вопраткай звязаная гэтая старая тканіна на новы мех. Стары лапік на новую вопратку. Так? Але мы зараз з вами у вельмі дакладнай паралелі з першым раздзелам з гісторыі хросту. Ну, там не нёсы, разарваліся, дакладна з хізу тое самае слово. Там было, вот, калі вы зараз просто вот бачыце вот, пачатак і канец гісторыі, калі вы бачыце, што гісторыя завяршаецца, конкретно завершается. Там небо разорвалось. И вот тогда там этот дух, подобный до голуба, сошел у Иисуса, и голос был. И голос, який почув только Иисус. Зараз голос был з Ісусом, так? Знов голос есть, и разорвалася заслона в храме. Значит, тут вельмі выразная сувязь паміж разарваным небом и разорванной заслонай у храме. Прычым, что такое заслон у храме? Памятаеце, мы казалі, што вот як нам Иосифус Флавиус, так, распісвае пра храм, які ёсць мікракосмам, такі вот это ёсць зямля, мора, унутраная частка, а самая унутраная частка неба. Заслонаў у храме некалькі, яны могуць быць у розных месцах, там нават дзесьці вы знойдзеце, што там іх там 13 заслонаў. Але ёсць заслоны паміж гэтымі часткамі. І вот заслона это не дзверы, это заслона. І зноў-такі у таго самага Флавіуса мы чытаем, што тая унутраная заслона, якая аддзяляе неба ад зямлі і мора, она выглядае як неба. Яна распісаная як неба. Да, дзесьці потым мы яшчэ знаходзім, што гэта зорнае неба. Это не абавязкова зорнае неба, это, потому што неба паказаць можна любым чынам, не толькі зоркамі, але нават што гэта і зорнае неба, і сонечнае неба, але гэта неба. А калі уяўляеце сабе, вот гэта вельмі ясная карціна. Значыць, калі вот вы у храме, храм у нас весь час прысутны ў тэксце, і калі вы ў храме бачыце гэтую заслону, якая выглядае як неба, ведаеце, што за ёю неба. У нас неба разрывалася на пачатку, калі гэтая нябёсная сіла вайшла в Ісуса і прагаварыла, што ты мой сын. Зараз гэтая нябёсная сіла выходзіць з Ісуса. Чалавек гаворыць звонку, назіральнік, што это сын, то есть паўтараецца гісторыя. І разрываецца неба, зноў, толькі неба, заслона ў храме. Зноў разрываецца. А тое, што аддзяляе вот гэтую унутраную боскую частку ад чалавечай. І ў той сітуацыі разрываецца некая натуральная абавязковая аддзялялка, перагародка паміж боскім і чалавечым. Так? І там, і там, і ў хросце, і ў смерці. У храме разрываецца зверху да нізу. Зверху да нізу, вот это может быть нават зноў гамераўская алюзія. Нам гісторыя в Іліадзе, вот она тут вот гучыць трошачку, гэта гісторыя смерці Гектара. Калі вы чыталі Іліаду, вы памятаеце, такая самая трагічная смерць. Гектар памірае, прытым памірае менавіта, вот Зеус яго пакідае, ён пакінуты Богам, ён памірае, і вся Троя лямантуе і плача па ім, нібыта Троя разбураная зверху да нізу. Вот гамераўскі тэкст, так? Троя зверху да нізу разбурана, это лямант па Гектары. Потым яшчэ будзе другая паралель, калі кароль Прыам траянскі прыходзіць да Ахілеса у лагер, адважна наважыўшыся з просьбаю забраць цела памерлага Гектара. Тое, што будзе потым рабіць Эзап Арыматэйскі. Таксама вот гэтая вот іліадавая гісторыя тут трошачкі праходзіць. Ось. Так што зноў вот это, што зноў ідзе шмат узроўненасці. А далей давайте зноў вернемся да сотніка. Значыць, мы можам, вот, ну, да, мы дапускаем які момант. Значит, дух так ці інакш, так, вот, вы кажаце, гэта не азначае нам прост смерці, можа азначаць, можа не азначаць. Вот это сыход духа з Ісуса. Можа азначаць смерць, можа не азначаць. Але смерць тут так ці інакш адчуваецца. Потому што мы адчуваем эту кульмінацыю. У гэтай кульмінацыі прагаворваецца Сын Божы сотніка, это одна гісторыя. Але другая гісторыя, што гэта ўсё ж такі сотнік. Значит, вот хто гэта прагаворы? Вот калі месіянства, каралеўства прагаворвае Пілат, ён гэта прагаворвае яшчэ і са здзекам, таму што перад ім ўсё ж такі вязень, якога ён вольны на смерць аддаць. А зараз хто такі сотнік? Это кентуріон, да, па-грэцку центуріон, мы кажам. Гэта не проста чужынец. То есть это не просто вот кто-нибудь там, ну, з Иерусалимлянам, да? Ці вот это мог быць вучань, там, это мог быць хтосьці блізкі, это мог быць хаця бы хтосьці вот з гэтага народу. А гэта чужынец, паганін, да яшчэ і вот з гэтай ворагі, менавіта. Это не просто чужынец, это менавіта чужынец, для якога яны ворагі. І вот гэты чалавек, які максімальна далёкі ад гэтай сітуацыі. Самы-самы, далей хацелі бы, ўжо не прыдумаюць. Вот ён убачыў гэтае боскае сыноўства. Значит, это з аднаго боку эта гісторыя пра тое, што гэта не бачна было тым, хто блізка. З другога боку, гэта гісторыя пра тое, што калі гэта бачна сотніку, то это штосьці адбылося сур'ёзнае. Калі гэта пабачыў той, хто, ну, самы апошні чалавек, якога вы западозрыце у тым, што ён гэта пабачыць. І тым не менш, это менавіта ён. І вот глядзіце, што тут мы бачым. Ісус весь час адзін на катаванні, на здзеку да гэтага моманту. Вот гэты момант, калі пакуль ён яшчэ сам сабою, пакуль у ім ёсць гэты дух. Вот зараз уже всё памянялася, і як бы ідзе першае нездзеклівае прызнанне. Вот гэтае вот менавіта вораг прагаворвае яму славу. І вот далей на тое, што вы заўважылі гэтых жанчын. Адразу за гэта. Глядзіце, як толькі Ісус памірае, сітуацыя пачынае мяняцца. Дачуйце гэта. Пакуль ён жывы, пакінуты вот у самай цемры, у самым негатыве. Вот што вот сапраўды ўжо всё глыбей няма куды, вот ён даходзіць да самай глыбіні, з яго выходзіць дух, і пачынаецца праясненне паціху. Спачатку вораг кажа, сапраўды гэты чалавек быў сын Божы, а потым мы бачым, былі жанчыны. А можна гэта прачытаць як нейкую такую, ну, скажем, боскую ласку, бо вось, ну, чым я запыталася пра гэта, ці роўназначна гэта смерці, бо не так давно чытала артыкул вось якраз пра культуру смерці, то побач збіраюцца людзі, калі чалавек памірае, і гэта надзвычай важна, і што там таксама згадваўся гэты момант смерці Ісуса, што вось, ну, пасля таго, як дух з яго выйшаў, і як бы з гэтым можна лічыць місію, ну, скончанай, ён вынес усё, што яму вось належала, яму даравана, ну, нейкае вось паміранне ўсё ж такі ў коле людзей, не аднаму. Няма тут гэтага. Ён адзін, як быў, так і ёсць. Яны здалёк. Яны не каля яго. Вот там вот, у Яна згадайце гісторыі. І маці пад крыжом, і вучні пад крыжом, і ён гэтага і любімага вучня маці аддае любімому вучню. Там сапраўды адбываюцца нейкія блізкія гісторыі, там блізкія людзі побач. Ніводнага блізкага чалавека у Марка няма. Ніводнага. Вот ён тут вельмі канкрэтна адзін на зямлі. Да гэтага моманту, да моманту смерці. Ён памірае, і вот тады раптам пачынаецца праясненне. Вы глядзіце, як гэта праясненне будзе нарастаць. Спачатку сотнік, потым аказваецца, глядзіце, што раптам аказваецца, былі жанчыны, якія глядзелі здалёк, сярод іх, і пачынае па імёнах. Раптам. І прычым не па імёнах, паглядзіце, вот як мы з вами звярталі увагу, што у нас все імёны фіктыўныя. Все імёны штосьці значаць. А тут просто пачынаюцца такая Марыя, гэткая Марыя, пачынаюцца як бы імёны жывых людзей. У нас не было дагэтуль увогуле жывых людзей, па вялікім рахунку. У нас вот, ну, Пётр у нас праступаў, так, вот як это як персонаж з характарам. У нас былі гэта Якуб і Ян, вот это унутранае кола Ісуса. Так у нас людзі, якія паўстаюць, яны тут. Гэта штосьці выяўляюць у Ісусе. Все людзі, якія паўстаюць. Даюць яму магчымасць раскрыцца там нейкім гэткім чынам, гэткім чынам, гэткім чынам. А тут раптам жывыя людзі, пра якіх мы не ведалі всю Евангелію, у якіх жывыя імёны. І от І вот паглядзіце 41 верш, он просто увогуле, можна сказаць, агаломшвае. Так? Якія тады, як ён быў у Галілеі, ішлі следам за ім і служылі яму. Дзе яны былі ў тэксце? Вы бачыце, што адбываецца? Іх не было. Іх не было. Это вот тыя, што ішлі з ім і служылі яму. Хто гэта? З першага раздзела это тыя самыя анёлы. Так? Мы першую служку яму пабачылі ў абліччы цешчы, якая была проста цешча Петра. У яе не было імені. Она была просто Петрова цешча, але она встала і служыла ім. І от глядзіце, оказывается, яны былі весь час, яны праз увесь час былі з ім. Яны не адыгрывалі ролі ніякай в ягоным служэнні. Іх роля пачынаецца з ягонай смерці. Всё. Цяпер яны выходзяць, яны оказываются сапраўды жывымі людзямі, прычым якія жанчыны. У нас вот, калі зноў-такі вы будзеце это рабіць кінематаграфічна, это вельмі дзіўная сітуацыя. Потому что жанчына, правда, ён іх, правда, называе тут таксама жанчыну таго, жанчына сяго. То есть он их называе так вот, это сацыяльна карэктна. Але у яго, мы бачылі, што у яго вот з жанчынамі у яго былі весь час адносіны праз усё Евангелие. Весь час у яго жанчынамі нейкія цікавыя гісторыі адбываліся. Памятаеце тую серафінікіянку, ту жанчыну з крывацечай, дачку Яіра, то есть у нас такія нейкія яркія вельмі гісторыі звязаныя з жанчынамі, хаця іх не так і много. І тут раптам оказывается, што іх много нейкіх жанчын, якія просто пры ім, якія просто служылі, якія просто былі. І оказывается, ён не быў весь час адзін, ён весь час адзін. Вот мы весь час бачылі, што ён адзін, мы пастаянна бачылі, што ён адзін. Але тое, што ён адзін, то яго, вот, як сапраўды, гэта анёльская прысутнасць. Вот это некія жанчыны, якія яму служылі. Вось яны раптам аказаліся, што іх было много. Яны ішлі, вот, і іншыя многія, падкрэслівае, што многія, іх было много. Яны разам з ім прыйшлі ў Иерусалим. Яны былі, яны не маглі, яны не мелі магчымасці з ім мець кантакт. Як не мелі магчымасці з ім мець кантакт, а вот той самы малады чалавек, пра якога мы мінулы раз сказалі. Вот, і да якога цяпер прыходзіць Пілат. Вы глядзіце, як ужо завечарэла, бо была пятніца. Гэта значыць перад суботцем. Зноў Марк храналогію выбудоўвае дакладна. Значит, што, ну, мы про гэта казалі мінулы раз. Значит, это вельмі трэба нам дакладна паказаць. Это будзе важна для гісторыі Язэпа Арыматэйскага. Вот это вот вельмі важны момант, што Язэп Арыматэйскі не мог нідзе набыць сіндон, апроч як у прыторыі. Но это зноў кінематаграфічная рэч. Але Ісус мусіць быць пахаваны вось зараз. І гэта адзіны момант таксама вот для Язэпа Арыматэйскага выйсці на сцэну просто. Так? А цяпер нам вот, мы казалі пра яго столькі, колькі казалі, але сам па сабе. Арыматэя мы ўжо таксама казалі, што это Арыматэя, это зноў як у Марка. Няма ніякай Арыматэі. З якой ён быў. Прычым ён яшчэ нейкі важны такі паважаны чалавек. У нас не было паважаных людзей. Таксама, значит, зноў нейкі новы персонаж. Але імя ягонае арыматэйскі. Чым ён всё? Арі. Арыстотель. Найлепшы, лепшы, так? І вельмі важнае слово. Погодите, как аббревиатура. Для этой стонкой нужно выкинуть вот это ари от одного слова и мафет, по сутности, это можно откидать так само другого слова. Мафетес — это лучше. Это вот у нас весь час это вучні ходят с Иисусом. Это так само я не ведаю. Это вот на это звяртаюць увагу, но это вельмі, вельмі дзіўна, потому что Што гэта зноў, тут ужо ніякіх няма семіцкіх паралеляў, якія бы штосьці нам сказалі пра Ісуса. Як мы бачылі ў геаграфічных назвах і в імёнах іншых людзей. Так? Вот Яір там той самы, так? Які, той, што паўстане. Вот Яір. І у нас будзе гісторыя пра воскрешення дзяўчынкі. Вот яго так зваць, і там, ці мы там вот, мясцовасць прыходзім, і мы ад назвы мясцовасці мы ўжо як бы маем смак таго, што будзе адбывацца ў гэтай мясцовасці. А тут всё з грэцкіх словаў. Напалам майго дзелім, найлепшы вучань, такое штосьці так. Але зноў схавана, таму што гэта ідзе не як імя, а як бы ягоная геаграфічная прыналежнасць. То есть это зноў не в лоб, это зноў так вот, можа быць так, вот, намёк на гэта. Але это толькі на грэцкае вуха зараз ідзе. Арыматэі. Таму што тут былі спробы знайсці адпаведнікі этой Арыматэі, абсалютна іншыя, якія нам вылезлі, што Марк сказіў там такую назву, альбо Марк сказіў такую назву. Марк нічога не сказіў. Марк прыдумаў назву, як ён прыдумляе все астатнія геаграфічныя назвы, але прыдумаў яе ўжо вот на аснове грэцкай мовы, а не на аснове семіцкіх мов. Тут у яго паўстае нейкі вот такі тэзы, нейкі такі улюбёны вучань, якога не было раней, жанчын не было раней, сотніка не было раней. Ну, сотнік хаця бы на месцы. Яму там ёсць што рабіць, сотніку. А жанчыны раптам, оказывается, ад самай Галілеі ішлі за ім. Оказывается, ёсць нейкія Язэп Арыматэйскі, як ні вучні, ні блізкія, ніхто не прыходзяць на пахаванне, а прыходзіць хтосьці, хто, а ён весь час быў. Ён дзесьці весь час быў, ён чакаў, вот, як ён кажа, чакаў уладарства Божага. Да? Это не значыць, вот з гэтых словаў не вынікае, што ён быў паслядоўнікам Ісуса. Мы толькі бачым, што ён вот гэты сябра рады, што ён паважаны чалавек, і ў ягоным найменні мы чуем, што ён вот нейкі такі лепшы вучань, так, штосьці такое. Дзіўны нейкі такі чалавек. Вот. І ён наважваецца ісці да Пілата. Ну, вот наважваецца, мы пра гэта з вамі казалі на пачатку сёння. Што гэта сапраўды магло быць зусім не ў традыцыі. Ну і далей усю гэту гісторыю мы з вамі мінулы раз раскруцілі, што адбываецца з Сіндонам і Язэпам, мы яе паўтараць зараз не будзем, а будзем мы яе толькі паўтараць, вот, што адбылося. Значыць, яны кладуць, ён, купіўшы палатно і зняўшы яго, кінуў палатніну і схаваў у магіле, якая была высечана ў скале, і прываліў камень да магільных дзвярэй. А гэтыя жанчыны глядзелі. Там літаральна оно будзе хутчэй так, ну, назіралі. Яны не бачылі, а так хутчэй будзе менавіта назіралі. Вось. Я зараз вам так дакладную назву даць. Вот, Йосиф, з гэтай гісторыі, ну, это, праўда, на ўсіх Евангеліях, не на Марку Богдавана. Я не ведаю, ці чулі вы калі-небудзь эту увогуле эту назву Jesus Conspiracy. Што? Чулі, так? Она называется, вот её полная назва Jesus Conspiracy, the Turin Shroud and the Truth about the Resurrection. То есть, это змова вакол Ісуса і падзагаловак Турынская плашчаніца і праўда пра ўваскрошанне. Полная назва. Полная назва. Вот. Самі гэта знайдзеце. Немцы вам написали, даследчыкі, Керстен, один. І другі Елмар Грубер. Это я уже казала, что я гэтую неяк шмат разоў не набывала гэту кніжку, а потым пашкадавала, што не набыла, але ў мяне няма так, як была, просто я яго прынесла. Я просто ў двух словах гэту гісторыю раскажу. Яны працавалі менавіта з турынскай плашчаніцы. З турынскай плашчаніцы, там была, вот, это, калі апошні раз рабілі даследаванне, яе на дзве розныя лабараторыі у розных краінах паслалі на радыёвуглеродны аналіз, каб даведацца, якога яна часу. Потому что там вельмі многа доказаў І з таго боку, што это першае стагоддзе Палестыны, і з таго боку, што гэта пазнейшае. Вельмі много. Мы не будзем абсалютна на гэтым спыняцца, тым самі разбіраемся. Але і з гэтых абедзвюх лабараторый прыйшоў адказ, там некае 13 стагоддзе, штосьці такое, абедзве лабараторыі. Незалежныя адна ад адной. Ну і там як бы адразу было, што значыць, гэта вот нічого супольнага няма з Ісусам. Это просто элементарная сярэднявечная падробка. Ну, а потым пачаліся пярэчанні. І пярэчанні пачаліся вельмі сур'ёзныя, што гэта ніяк не можа быць 13 стагоддзе, таму што. І паехалі, паехалі, паехалі. Ну, это не важно, это зноў нас не тычыцца. Гэтыя немцы, вот гэты вось, гэты Холгер Керстен, ён казаў, што я... А это все было заснято на стужку. Так, грамадная была працэдура, там шматгадзінная працэдура, вымання, разгортвання, выразання кавалачкаў, тады запакоўвання ў капсулы і рассылання. І вот я сказаў, што я быў адзіным чалавекам на свеце, хто адглядзеў усе гэтыя гадзіны гэтага фільма. А ему много. Там шмат-шмат гадзінаў, там, не ведаю, там, ці 8, ці 12, не важно, но много гадзінаў фільму. Вот. І кажа, і вот все, я все уважліва праглядзеў. Там ёсць момант перад вставляннем в капсулу, калі стужка абрываецца і прыстаўляецца. І калі вы вельмі уважліва паглядзіце, то пабачыце, што в капсулу вставлена не тое, што выразана. І он показывает картинку, значит, что вот она, тканина пераплетений, тое, што вот мы здымалі весь час на этой плашчаніцы, і вось оно тое, што в капсулу. Гэта іншае. То есть в лабараторыі паехала не тое, што было выразана. Вот. Но это то, што тычыцца турэцкай плашчыны, она нас таксама нас абсалютна не цікавіць у дадзеным выпадку. Але тэорыя вся якая, што сама па сабе гэтая палатніна, это якраз это той самы сінтон, у які Ісус быў загорнуты. І след застаецца, след твару, след цела застаецца ад гэтых бальзамічных лекаў, якімі быў памазанае цела. Праблема ў тым, і паводле іх, чаму паехалі не тыя кавалкі, якія былі выразаныя. Праблема ў тым, што там выразна, ёсць відэа, што чалавека збівалі, і там ёсць і скрываўленасць. Мёртвае цела не крывавіць. То есть, калі там ёсць сляды свежай крыві, якая ідзе з цела, значыць, гэтае цела было в любым фізічным стане хваробы, але жывое. На гэтым як бы палягае вся тэорыя, так? Што сама па сабе турынская плашчаніца ёсць сведчанне таго, што Ісус быў загорнуты ў яе жывы. Вот гэта як бы тэорыя, на якой яны будуюць эту сваю Jesus Conspiracy, але Jesus Conspiracy гэта змова вакол Ісуса, это яны будуюць на Евангеліях, у тым ліку на Евангеліі Марка. Што тое, што Евангелі расказваюць, пацвярджае, паводле іх, пацвярджае іхную гіпотэзу пра тое, што была група людзей вельмі малая, вот, Езеф Арыматэйскі на чале, это его, ну, у цэнтры, скажем так, і по Евангелію бачым, група, якая рыхтавала гэтае пахаванне Ісуса, якая рыхтавала уратаванне Ісуса ад смерці. І вот той самы гэты уксус на губцы, дадзены Ісусу, чаму это менавіта палка, што гэта вот не рукамі, это не простае было пітво. Это был падрыхтаваны наркотык, які выбіваў яго цалкам выбіваў свядомасць, вот пасля якога адразу гэты дух з яго і выходзіць. Да? Ну, зразумела, пра што гавару. То есть яму далі не абязбольвальнік, як на пачатку, там, якія проста жаўнеры добрыя, а яму далі штосьці моцнае, такое, каб цалкам выглядала на смерць і каб ён цалкам быў непрытомны, каб ён абсалютна не адчуваў тое, што з ім адбываецца. Это значит, что чаму это змова? Таму што сам як бы Ісус у гэтай змове не ўдзельнічае абсалютна. Ён не ёсць частка гэтай змовы. Частка гэтай змовы — сотнік, які кіруе, это Язэп Арыматэйскі, это два асноўныя персонажы. Ну і могуць быць іншыя персонажы, якія памагаюць. Значит, яны падрыхтавалі ўсё з тым, каб Ісус знепрытомніў і каб яго можна было забраць з крыжа. Занесці ў пячору і ацаляць. І прыводзяць яго да жыцця. І таму, калі прыходзяць, маўляў, прыходзяць ужо жанчыны яго памазаваць, яго там няма. Таму што ён адтуль ужо сышоў. То есть вот гэта вот, па сутнасці, палягае вся гэтая гісторыя, якая вот, што вот, дзеля чаго я вам пра яе кажу, што Евангелие, як вы пабачылі, тэкст Марка не пярэчыць ёй, гэтай гісторыі. Ён ёй не пярэчыць. Вы не знойдзеце ніводнага аргументу, каб гэта з самого тэксту, каб гэту гісторыю скасаваць. Вот мы не будзем казаць з вами там пра гэтыя все, ну, пачынаючы ад іслама, дзе Іса, дзе, конечно, ты Сымон Кірынейскі быў укрыжаваны замест Ісуса, а Ісус не памятаю. Ну, это ўвогуле легендаў тых вельмі много, і зразумела, што за 2000 гадоў тых легендаў ёсць і магілы Ісуса, і в Японіі ёсць, і в Індыі ёсць. Не ведаю. Но я ведаю пра Індыю, это вельмі вядомая рэч, у Японіі таксама. Ёсць, калі вы там, не ведаю дзе, але калі вы знойдзеце, вы можете прыехаць і пасадзіць. Но это нас, зноў-такі, нас абсолютно не тычыцца, так? Это легенды пазатэкстуальныя. А што нам цікава тэкстуальна, это тое, што, вот, як вы кажаце, што вот гэты выхад Духа з Ісуса, ён азначае завяршэнне місіі. Это правда. Але ён не абавязкова азначае смерць. Не абавязкова. Ён можа азначаць, можа не азначаць. І таму вот гэты оксус, дадзены яму, і Язэп, які забірае яго і кладзе, яно можа азначаць смерць, можа не азначаць. Наколькі это, зноў, для маркавага тэксту гэта не істотна. У маркавым тэксце это не адыгрывае ролю. У маркавым тэксце оно все завершано. Гэта істотна для чытачоў, безумоўна. Чытачам, конечно, такую рэч хочацца ведаць. Вот. І тады, конечно, тады зразумела, вот, паводле гэтых хлопцаў, зразумела, чаму была падмена зроблена. Тому што яна, як бы, она, усім хочацца, каб гэта была палатніна першага стагоддзя, так? Каб яна паказвала на Ісуса, але нікому не хочацца, каб яна паказвала на тое, што яна ўжо, што яна сапраўды мяняе всю сітуацыю. Вот. Но мы зноў, мы не будзем на гэтым з вами акцэнтавацца. Вот. Але я просто вас заклікаю паглядзець гэтую, пашукаць эту кнігу, пашукаць этот тэкст, она можа і перакладзена. Это дзесьці вот пачатак 2000-х она была. І фільмаў вельмі много было знята. Там, у сэнсе, у многіх фільмах былі вот фрагменты вот этой гісторыі Jesus Conspiracy. Вот. А что нам с вами важно, заканчивается история, вы глядите, он уже 16 раздел, там все вельмі будет вам уже знаёмае. Вот як прыйшла субота, значит, у нас, па сутнасці, атрымліваецца, Ісус сказаў, праз 3 дні воскросну, так? У нас тут на 3-й дзень хутчэй. На 3-й. У нас ёсць, вот по гэтай храналогіі, вот адбываецца смерць, і паміж смерцю і жанчынамі праходзіць субота. Вот, и все. Потому что гэта пятница, это конец пятницы. У конце пятницы Язэп Арыматэйскі забірае тело и проходит суббота. И вот тады и першы дзень тыдня, значит, дзень пасля суботы. Вот. І вот зноў гэтыя жанчыны, якія неведама адкуль узяліся ў Евангелі, але, оказывается, яны былі з намі заўсёды. Зноў, дзе яны купілі? Вот яны купілі, відаць, это вот таксама спрэчкі былі, што не было ім дзе купіць раніцай. Но тут не сказано, што яны цяпер купілі. Яны таксама маглі это купіць. Мы маглі прыйбыць, невядома. Каб ісці намасціць яго, значит, гэта споўніць нейкі пахавальны рытуал. Таму што ён, сапраўды, ён не быў належным чынам пахаваны, яны толькі яны бачылі, яны не бачылі, як ён быў пахаваны, яны бачылі, дзе. Вот все, што яны бачылі. Язэп яго занёс у нейкую магільню, высечаную ў скале. Ну, вы уяўляеце сабе гэта блізкаўсходняе пахаванне, так? То есть это заносится у звычайна вот такую вот у скальную, горную, каменную, з сухім вельмі паветрам, максімальна сухім паветрам пячору, заносіцца пахаванае цела, можа быць у труне, можа быць без труны. А праз нейкі час яно там рассыпаецца, распадаецца, а косткі ўжо складаюцца в асуарій. І вот эти косткі, это уже маленькая компактная скрыначка, что у нас вот знойдзеная гэтая, да, скрыначка не так давно брата Ісуса. Таксама уже все на гэта вельмі цешыліся, што Ісус не такое рэдкае імя, але было вельмі цікава пабачыць гэтага Якуба, брата Ісуса, асуарій. І там вот уже гэта захоўвалі. А туды там вот некую такую паліцу выбівалі, туды клалі новае цело. І вот там сапраўды, вот это сапраўды магільня. Вот туды кладуць, а потым адтуль, там весь час мяняюцца гэтыя целы. І целы яны таксама могуць гэтыя асуарыі, могуць там захоўваць, могуць в іншым месцы, могуць у хаце захоўваць, па-рознаму могуць захоўваць. Але это вот першы этап пахавання. І на трэці дзень, як мы ўжо казалі, яны прыходзяць пераканацца, што сапраўды памёрлы, все паглядзець, а яны ідуць, вот з чым яны ідуць, каб цела памазаць. То есть яны сапраўды хочуць пахавальны яшчэ рытуал нейкі спраўдзіць. І далей узыходзіць сонца. І вот тут мы праходзім поўны цыкл. У нас все, вот бачыце, у нас вот все гэтыя вот конец 15 раздзела, ён цалкам, ён завяршае все, ён паўтарае все, што было сказано на пачатку гісторыі ў першым раздзеле, і вот зараз ён это все прыводзіць да лагічнага завяршэння. І вот калі там сонца села, цяпер сонца стала. І вот глядзіце, як цікава атрымліваецца, што вот гэтая сама місія Ісуса, яна сапраўды адбываецца ў цемры. І вот таму мы не бачым гэтых жанчын. Цёмна нам. Мы бачым вот гэтую, мы бачым праблемы, мы бачым суцэльнае неразуменне, мы бачым страх, мы бачым некія гэтыя абвінавачанні, мы бачым, свае людзі не разумеюць, а чужыя хочуць всяго чаго завода, толькі не добра. Так? І вот калі ён аддаў дух, калі ён памірае, сітуацыя мяняецца. І вот тады мы таксама бачым вот гэтую місію. Вот гэта паглядзіце уважліва, што праяснела пасля смерці. Ён зрабіў тое, што мусіў зрабіць, зрабіў тое, што хацеў зрабіць нейкім чынам. Так? Таму што раптам, менавіта пасля ягонага сыходу, аказваецца, што вот яно пачынае прарастаць. Гэтае всё добрае, светлае, што было схаванае нагрувашчваннем цемры. І вот яны рана, ў першы дзень тыдня, прыходзяць да магілы на ўзыходзе сонца. І вот гэта нам знак на тое, што новы час. Пайшоў новы час. Всё. Ну і далей вся гісторыя, мы ўжо пра гэта казалі неаднаразова. Мы казалі пра юнака, які сядзеў, і зноў-такі, вот, конечно, з правага боку, так, у белых шатах. І на што вам яшчэ тут звярнуць увагу? Вот в сёмым вершы. Скажыце вучням ягоным і Пятру. Так, вот, што Пётр асобна ідзе. Вучні вучнямі, а Пётр асобна. Это можа быць вот як рэакцыяй на Пятровы горкі плач. Што Пётр сам не ведае, на якім ён свеце цяпер, можа не дазволіць самому сабе быць сярод вучняў. І вот гэта як такое, улучэнне яго назад, што Пётр там, дзе і быў, што нічога страшнага з ім не здарылася, што всё ў парадку з Пётром. То есть, скажыце вучням і Петру асобна. То есть, там, тут уже Пётр гучыць не як кіраўнік, вот як мы бачым, ён такі спікер, прамоўца ад імені астатніх. Ён прыходзіць і штосьці гаворыць. Там то на перамяненні, то там потым яшчэ, то перад перамяненнем кажа Христос, так? А тут Пётр мае мову. Але там ён выглядае як менавіта адзін з усіх прамоўцаў, а тут ён ставіцца асобна з тым, каб ён назад быў улучаны у гэтую супольнасць. Ось. І што ён запабегне вас, апярэдзіць вас у Галілеі, там яго пабачыце, як ён казаў вам. Ну і вот это, конечно, это гениальный восьмы верш, якім завяршаецца Евангелие Марка. Вот, якое, як я вам казала, якое завяршаецца не граматычна, вышаўшы, пабеглі ад магілы, іх апанаваў жах, і нікому нічога не сказалі, літаральна будзе баяліся Бога. То есть это завяршаецца на часцінку, на гар. Вот. Гар ніколі не ставіцца на пачатку слова. Ён заўсёды другім, трэцім словам стаіць, але на яго не заканчваюць фразы. І вот у Маркова такое вот это завісанне, яны нікому нічога не... Глядзіце, вот з аднаго боку мы бачым это рассвятленне сонца, анёлы, якія служылі, вот штосьці вот прарастае, а кінематаграфічна всё як і было. Им сказано: идите, скажите апостолам, вучням, конечно, не апостолам, идите, скажите вучням и Петру, а яны пабеглі, нікому нічога не сказалі. Калі всім было сказано маўчаць, все людзі гавораць, тут сказано гаварыць, яны маўчаць, і тлумачэнне баяліся Богу. Но тут у нас і абрываецца тэкст. Гэта, вы можете паглядзець гэта, як гэта абсалютна дасканалае завяршэнне, што гэта вот просто вот у гэтым глыбока прадуманым, структураваным тэксце гэта ёсць менавіта вот фінальны акорд. Можете паглядзець, што тут чагосьці не стае. Ну і зразумела, што это меркаванне пра тое, што кавалак быў страчаны, было много. Ну, і што дастаўляліся і дастаўляліся іншыя кавалкі, мы это мы ўжо з вами бачым і ў нашых тэкстах. Што кавалак ад іншага тэксту паўстае сюды. Вот. Вось. Я не ведаю, вот ці вы пабачылі, што тут сапраўды всё завяршылася. Давайте цяпер, давайте, калі пытанні ёсць, пытанні, давайте цяпер мы паспрабуем это всё сабраць разам і падсумаваць. Кароткае пытанне, а калі гаспадар дома апошні раз паўстае, усё ж такі ёсць яго апошні выхад у Евангеліі? Ён, апошні выхад можа быць сярод тых жаўнераў, якія плашч накідаюць. Это можа быць падчас укрыжавання гэтае віно са смірну, і это можа быць цемра, якая па ўсёй зямлі. Это таксама віно. Потому што гэта цемра, гэта зноў вот гэтая, вот, тут же што цікава за гэтай цемраю, што мы бачым гэтай гебрайскай Бібліі цытаты пра цемру. Мы разумеем это рымскую цемру, калі памірае вялікі герой, але тут не то і не то. Тут як бы і то прысутна, але тут штосьці большае, таму што тут всё ж таки цемра яшчэ мае гэта вельмі вялікае метафізічнае значэнне у самой гэтай структуры Маркава Евангелія, так? І таму тут, што цемра, вот у нас там паўстаў гэты бялільшчык, цямнільшчык, ну, там іншае прадаслове, это гнофос, цемра, тут скоціс, это розныя словы. Таксама яны вельмі добра, што яны розныя, бо калі б яны былі тое самае слово было, яно бы вот было бы для Марка залішне шчыльна прывязывана. Мне не трэба шчыльнай прывязкі, мне трэба такая прывязка, такая вельмі, вельмі, пабачыш, взяў, не пабачыш, не трэба. Так? Вот. І вот што вот гэтая цемра 3 гадзіны вісіць цемра, она не, не, она, свет не, то, не, не пагружаецца ў цемру назаўсёды. Але свет пагружаецца ў цемру на 3 гадзіны, вот на нейкі перыяд, на перыяд, да, пакуль, і гэта, і заўважце, што гэта 3 апошнія гадзіны Ісусавага жыцця. Бачыце, што адбываецца, так? Значыць, і гэта можа быць яшчэ вот это дадатковае нагнятанне на Ісуса, якому і так дасталося вельмі многа, але тут яшчэ вот это апошнія 3 гадзіны, якія ён на этом на крыжы знаходзіцца, перад тым, як дух з яго выходзіць, эти 3 гадзіны ён знаходзіцца ў цемры. Потому што гэта можа быць цемра для свету як знак таго, што вот штосьці такое трагічнае адбылося, альбо штосьці важнае адбылося. Ясна, што гэта не пра зацьменне ідзе гаворка, бо это 3 гадзіны, гэта вельмі вялікі перыяд часу. Вот. І, а з другого боку, гэта вот яшчэ гэта. Таму гэта можа быць апошні выхад. Потому што апошні ягоны выхад персанальны, это з вухам адсечаны, з рабом першага святара. Так? Але справы яшчэ працягваюцца. Ну, давайте яшчэ, якія у нас пытанні. Вот, потому что мы зараз, вот, я думаю, что мы уже не будем. Кто зрабіў вот у всех вот раскладки полные мапы Евангелия? Вот скажите, калі ласка, давайте мы не будем тады просто падрабязна писать, скажите по ваших этих раскладках, что вы побачили? Что вы побачили? Вот зараз вот просто дайте мне эту зворотную сувязь. Коротенько там тогда. На колькі часу зможаце. Што зараз у вас наконт Евангелія Марка у вашай свядомасці ёсць? Вот то, з чым вы працавалі, што мы разам працавалі? Спрабуйце, калі ласка. Вот я ўвогуле хацела бы ад усіх што-небудзь пачуць, ад усіх. Ну, честно кажучы, хочацца яшчэ раз пераглядзець гэтыя лекцыі і пачаць нейкі параўнальны аналіз, магчыма, з суседнімі, ну, з іншымі евангеліямі, каб, ну, можа, крышачку нарасціць карціну. Можа, гэта занадта рана, можа, трэба больш паглыбіцца ў Евангеліе Марка. Але вось мая, напрыклад, рэакцыя. Хочацца ўсё-такі яшчэ іншае пачытаць, ну, неяк супаставіць, убагаціць карціну, потому что тут былі дзеі. А то, што я раней яшчэ казала, вы мне сказалі, што варта пачытаць Евангелие Тамаша, бо мне было цікава больш гэта вучэнне. Біяграфія гэта цудоўна, але больш хацелася пра самае вучэнне, гэта ж быў сэнс яго місіі, навошта прыходзіць. Гэта крышачку розныя рэчы. Так. Вы маеце рацыю, але мы з вами не гаворым пра гістарычнага Ісуса. Это не было нашей задачей абсолютно. Нашей задачей не было вот это зрабіць гістарычны вобраз Ісуса, сабраць ягонае вучэнне, як всё пачыналася. Тады нам трэба сапраўды все магчымыя сведчанні. Наша задача быў абсолютно адзін канкрэтны тэкст, у якім свая гісторыя. І калі вы будзеце параўноўваць, вот вы шмат чаго прачытаеце цікавага, там вельмі шмат цікавых гісторый. І ў Мацвея, і ў Лукі, і ў Яна. І шмат вельмі дзіўных выказванняў Тамаша. Ёсць падобныя, ёсць такія зусім такія агнастычныя, такія іншыя. Але это будзе зусім іншая гісторыя. Это будзе гісторыя, якая абапіраецца на сюжэт Марка, але якая не абапіраецца на вот гэтую, на космас Марка, так бы мовіць, так? На гэтую велізарную, нейкую неверагодную шматмернасць гэтага тэксту. Наша з вами была задача, вот мы можем з вами, напрыклад, взять и почитать вот менавіта там Евангелие Матвея, Евангелие Луки, Евангелие Яна, это можно почитать, это таксама вартыя, вельмі цікавыя, годныя тэксты, але гэта тэксты абсолютно іншага парадку. Вот, што я хацела вельмі вам паказаць, што Евангелие Марка гэта наогул, відаць, унікальны тэкст, ну, адзін з самых, відаць, складаных тэкстаў наогул, якія ёсць. І прытым складаных да такой ступені не для лёгкага прачытання, для лёгкага прачытання ён вельмі лёгкі тэкст, але складаны для глыбокага прачытання. Гэта не тэкст, які напісаны складана. Вот, як вы возьмеце, напрыклад, такія-небудзь егіпецкія альбо індуісцкія тэксты, і будзеце там над імі пыхцець, каб разабрацца о цуходзе. Тут вам всё зразумела о цуходзе. Як бы всё расказана, вы сапраўды можаце проста фільм па гэтым зняць. Але калі вы не здымаеце па гэтым фільм, а вы бачыце ўнутраныя сувязі, у вас паўстае некая абсалютна неверагодная фантасмагарычная касмічная гісторыя, у якой вот это вот, што вот, таксама я вас я бы хацела пачуць, што, ну, такі там галоўнае пытанне гэтай гісторыі — это Ісус. Хто ён, што ён і як ён. І вот хто ён, што ён і як ён, вот спрабуйце даць на гэта адказ, прачытаўшы, вот мы разам яго чыталі Евангелие, разабрацца, хто ён. Вот вы скажаце, што гэта, што вот нават паспрабаваць даць адказ на пытанне, якое было ў ранняй царквы, тут у IV стагоддзі, там самае галоўнае пытанне ўсіх гэтых першых сусветных сабораў, усіх сямей, зрэшты, былі, хто такі Ісус. Это было самае галоўнае пытанне. І пытанні развязваліся, там вы бачыце, гэтая двайная прырода, там боская чалавечая, там, значит, паўстаюць там грэзіі, што толькі боская прырода, не боская, боская чалавечая, добра, прырода двайная, але тады воля адна ў яго прырода і боская, і чалавечая, але, значит, вот, монофізіта ўжо разагналі. Дарэчы, вот паглядзіце з монофізітамі, якая была праблема. Вот это же першы раскол у царкве менавіта па лініі монофізіцтва адбываецца, потому что монофизиты — это одноприродники, так? А природа — это значит, что, як бы оно ни было, но его только боская природа. у Ісуса. То есть не толькі чалавечыя, як мы маглі бы падумаць, як бы, напрыклад, пра што былі бы спрэчкі ў 20-21 стагоддзі. У 4 стагоддзі не, дык яны перакананы, што толькі боская прырода. І церквы, якія аддзяліліся ад гэтых монафізіцкіх церкв, яны дагэтуль ёсць, вельмі старажытныя церквы. Яны дагэтуль ёсць, яны захавалі сваю тоеснасць. Яны, некаторыя з іх уніяцкія, злучаныя з Рымам. Вот, але тым не менш яны ёсць. А потым, глядзіце, это не добра. Царква вырашыла, што прыроды дзве, боская і чалавечая. Тады паўстаюць монатэліты. Яны кажуць, ну добра, прырода дзве, но воля-то толькі боская ім кіруе. І зноў склікаецца сабор, зноў даюць не і волі дзве, боская і чалавечая. І вот так это оно і было. Просто пытанне тут такі Ісус. Паспрабуйце паводле Евангелія Марка разабрацца, хто вот калі вы вот, зноў-такі эўрыстычна прачытаеце. Ну, мы ўжо тут гэта абмяркоўвалі, і была заўвага, што ён сапраўды паводзіць тут сябе як чалавек, вось калі раздражняецца. То бок тут гэта напісана. Так, это одна рэч, что это вот, что, как бы, это вы можете на двухпрыроднасць, вы можете гэта спакойна звесці, але у Марка няма двухпрыроднасці, якая якраз вот, не, вот той, на якой якраз стаяць галоўныя дагматы. Ён пра яе не гаворыць. Ну, можна сказаць, што правільна, у яго там ёсць гэты там, вот, сын Божы. Эти вот, калі он сын чалавечы гаворыць, памятаеце, мы з вами яшчэ сказалі, што это сын чалавечы, як яно ў яго гучыць? Так, это ён адзін на зямлі, ён адзін такі, так. Вы нікуды ад гэтага не дзенецеся, всё Евангелие пра тое, што ён адзін на зямлі. Але всё Евангелие пра тое, што задача ягоная, вот гэта тое, што ён ведае, тое, што ён можа аддаць. Каб ён быў не адзін на зямле, а каб зямля была такая, як ён. Ён падымае не таму, што ён іншай прыроды. Вот эта інша природность, она учить вот в этих словах сотника. Вот это, что сын, а сыну, а кто сказал, что сын Божий, это не человек, да? Это зноў-таки не гучыць однозначно, что это боство, что это іншая зусім з'ява космічная. Это не сказано. Але ж ён можа быць абраннікам, просто вось з, як бы, Можа усяго, менавіта на яго, на аднаго сышоў, У яго сышоў дух. У яго паходзіць дух. Можа быць. Гэта можа быць. Гэта вось, это, все гэтыя дзіцячыя аповеды Лукі, якія вычышчаліся потым, таксама такімі прававернымі хрысціянамі, это тое, што вот, мы пра гэта казалі, пра гэту ортодокскую рабшыну скрыпча, да, гэтыя, і рэч у тым, што там была гэтыя, называліся адапцыяністы. Вот яны казалі, што Ісус быў прыняты Сынам Божым в момант хросту. Што вот калі Бог гаворыць, што вот ты сын, вот это Бог адаптуе яго як сына, адапцыяніста. А да гэтага ён Сынам Божым не быў. Дзеля гэтага у Евангеліі Лукі, там, дзе дзіцячыя аповеды, там, дзе ўзнікае маці і бацька, там вычышчалі бацьку і мянялі на Язэпа. Гэтаму ж можа служыць пацвярджэнне таго, менавіта з чаго пачынае Марк, што яму як бы, ну, вось, ну, не ў такой ступені цікава, што было да гэтага, бо гэта быў чалавек такі, як усе, а вось з таго моманту, калі ў яго ўвайшоў дух, ужо пачынаецца гісторыя. Можа быць. І потым вы бачыце, што робіць Ісус сам цягам вот всёй сваёй галілейскай гісторыі. Ён праходзіць вот гэтыя все ініцыяцыі. Вот ён ідзе шляхам Іллі, ён ідзе шляхам Майсея, ён паўтарае штосьці Давіда, вот ён эти цэнтральныя галоўныя персонажы праходзіць. Вот нідзе не праходзіць Абрагама, хаця якраз такі вот з Абрагамам таксама маглі бы быць вельмі вялікія супадзенні. Але ён праходзіць гэтыя ініцыяцыі, і ён кожны раз робіць тое, што рабіў Майсей, і больш. Так? То есть ён іх праходзіць і пераўзыходзіць, за падхаджэнне па вадзе, там, напрыклад. Так? Ён робіць, што рабіў Ілля, і больш. То есть ён робіць, але і Ілля, і Майсей былі ізраільцяне. Яны былі людзі. Яны не былі нейкія боскія істоты. І тое, вот як Ісус у Марка, так? Ён ізраільцянин. Можа быць, што ён асобны абсалютна, абсалютна, абсалютна? Вы можаце гэта знайсці ў Марка. Можа быць, што ён, вот, чалавек, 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 вы гэта таксама знойдзеце ў Марка. Тое, што могуць іншыя быць, як Ісус, На пачатку Марка сказана, што гэта ягоная місія, казаць «наверніцеся». Ваша задача чалавека навярнуцца. Навярнуліся, і вы ўжо в іншым свеце, вы ўжо в іншым стане. Вы ўжо іншы чалавек. І тут вот, так, як Марк расказвае, так, як ён падбірае словы, вы можаце знайсці і адну, і другую, і трэцюю, і чацвёртую версію. А якая версія Марка? Пытанне, так? То, что он все эти персонажи, к тому же еще и царь иудейский. Может, Але у якім сэнсе ён? У якім сэнсе? Таму што ён же ж, ну, яго ж ніякай ні ўлады каралеўскай няма, ні гэта не... То есть рэальна ён ніякай улады каралеўскай не мае. І ніякай сувязі вот там дынастычнай яго таксама няма. Але тым не менш, это вельмі важна тое, што ён кароль, это важна, што ён месія, што ён месія кароль, што ён месія эсхаталагічны, што ён пророк, это всё вельмі важна. І вот Пророк, які человек, и вот и Бог, ой, сын. Ну, вы оговорились, але вы згадаеце, што вы мінулы раз глядзелі карцінку Фра Анжеліку, там, дзе ён проста робіць. Я, дарэчы, тады я потым, калі ўжо да хаты прыйшла, думала, што я вам так і не транслітаравала. Я вам напісала сабе гебрайскімі літаркамі і падумала, што і так всё зразумела. А варта было бы проста транслітараваць. Ешуа Ноцры у Меліх Хай Гудзім, трэба было вам хаця бы запісаць. Но я не запісала. Я не ведаю, мне падалося, прачытаўшы. Мне падалося, што ён паказаў яго як сына Божага. Як У сэнсе, як не штосьці зусім, як не чалавека. Як не чалавека. А чаму? А як тады, а глядзіце, вот пярэчанне сюды адразу, які сэнс тады ў навяртанні? Што тады будзе? Вот калі ён гаворыць пра гэта валадарства Божае, якое расце само па сабе. Вы памятаеце, пра гэта казалі, у яго некалькі гэтай гісторыі ёсць. Яно само па сабе расце. Калі чалавек навярнуўся, то ён ужо ў гэтым боскім свеце апынаецца. І гэты боскі свет у гэтага чалавека прарасце. Гэты боскі свет, возьме ў сябе гэтага чалавека, і вы будзеце адначасова і ў тым свеце, у якім вы ёсць, у якім вы займаецеся штодзённымі клопатамі, і адначасова вы будзеце ў валадарстве. Як ён гаворыць, ты ўжо недалёка ад валадарства. Памятаеце, гаворыць таму багатаму? Не, гэта да. Так. Але сам я, это ж нешта іншае. Я разумею, што можа чалавек патрапіць. Ён жа там і кажа некаторым, што той, хто пытаўся, як патрапіць. Тлумачыць, што А ён выконвае, значит, Ён тлумачыць ім чалавечыя вельмі рэчы. Да, да, Да. абсолютно, да. Но это не одно и то же. Ён нешта іншае. Ён увесь час творыць цуды. Ён увесь ну, ён абсолютно разважае некімі іншымі катэгорыямі. Разважае іншымі катэгорыямі, гэта так. А наконт творыць цуды і наконт іншасці, згадайце місію вучняў, якія пайшлі, ён іх адправіў парамі рабіць дакладна тое, што ён робіць сам. Яны пайшлі і рабілі. Пайшлі і рабілі, вярнуліся і далі справаздачу, вот яны это всё рабілі. Значит, это зноў-такі гэта тое, што было ім магчыма, тое, што яны маглі рабіць, пры тым, што яны не разумелі, як яны гэта робяць. То есть розніца паміж імі вельмі вялікая ў тым, што адзін разумее, астатнія не разумеюць. Але у разуменні не палягае боскасць. Боскасць — это абсалютна вот тое, што не падуладна чалавеку, зусім не падуладна чалавеку. Просто ведае, што ёсць іншы свет, ён хоча іх падрыхтаваць да нейкай іншай рэальнасці, у якую яны потом патрапяць, і каб яны былі там. Так калі патрапяць? Я не Навярнуцца трэба зараз. Вот зараз? Але як ён гэта вось у тэксце тут? Толькі адна спасылка «не спіце». Але без тлумачэння вось з іншых кніг гэта «не спіце» цяжка зразумець з тэкста Марка. Я магу сказаць дакладна. Тэкст Марка па вялікім рахунку увесь час у кожным эпізодзе гаворыць як. Так? Конечно. Я не зразумела. Вот паглядзіце, згадайце, мы таксама звярталі з вамі на гэту увагу, калі ён кажа, Колькі хлябоў было тады? Столькі. А тады? Столькі. Ну так як жа вы не разумееце? То есть тое, што ён робіць, ён мае на ўвазе, што гэта, ну, што ён робіць штосьці, ён ім паказвае. Ён ім паказвае як, ён ім паказвае што. Ён ім паказвае, яны не разумеюць. Кажу, ну як вы яшчэ не бачыце? Як вы не бачыце, як вы не разумееце? Бо на ягоную думку ўсё відавочна. На ягоную думку ён паказаў дастаткова, бо гэта рэчы, якія, знаеце, словамі гаворыцца, от ён іх навучае, як ён казаў, тым прыповесцях вам наўпрост, але наўпрост, па сутнасці тлумачэнне прыповесці. І там нічога складанага у гэтых саміх прыповесцях. Вы калі уважліва чытаеце, вы бачыце, што яны не складаныя для разумення, яны складаныя для выканання. З разуменнем там всё окей. З усімі, вот усе прыповесці, якія вы, всё вучэнне, всё, што ён гаворыць, яно не складанае для разумення. А вот паспрабуйце сапраўды гэта выканаць. І вот тое таксама наконт чалавек, не чалавек. Паглядзіце, што вучні ягоныя парушаюць там нейкія традыцыі, на што наракаюць потым іншыя назіральнікі. Ісус нідзе не парушае традыцыю. Ён акуратна ідзе, от як яно павінна быць, так ён і робіць. Пры гэтым ён кажа, а это не трэба, каб яно так было. То есть вот это важная вельмі рэч. Ён сам нідзе, там нават не толькі пра закон Майсеевы, там пра традыцыі, вот як гэтыя мытыя рукі, там, напрыклад, що няма ў Майсеевым законе. Ён нідзе не падлоўлены на парушэнне закону, на парушэнне традыцыі старэйшынаў, нідзе. Ён всё абсалютна ў гэтых традыцыях застаецца. А пры гэтым, калі ён гаворыць, ён тады гаворыць, што не чалавек для суботы, а субота для чалавека і сын чалавечы гаспадар суботы. Але пры гэтым ён паводзіць, калі бы ён гэтага не каментаваў, ён паводзіць сябе як вельмі добры фарысей. Ён всё робіць правільна. Вот вучні ягоныя ўжо яны адчулі, што штосьці ў гэтым не то. І вучні пачынаюць парушаць. І вот калі на вучняў пачынаецца, да вучняў прэтэнзія, што слушай, не робіць, тады Ісус тлумачыць, што ёсць рэчы большыя. І вот калі там ацаляць у суботу, так? І вот ён проста ставіць ім пытанне, што ў суботу лепш зрабіць добрае ці зрабіць кепскае, уратаваць ці зганіць. І все маўчаць, таму што ён всё, што гаворыць, это всё вельмі лёгка зразумець. Але гэта зусім не лёгка выконваць. Але ж там яшчэ ёсць момант, ну, вось, якбы, адна з такіх, ну, для мяне асабіста, якбы, доказаў таго, што, ну, у іх не аднолькавая да, гэтая прырода, ўсё ж такі ён чалавек, на якога снізашло, гэта іерархічнасць. Бо ён кажа, што не ад мяне залежыць, ці не так вот ужо ў Гефсіманіі, не так, як я хачу, а так, як хочаш ты. Бо калі мы нават на ранейшы свет паглядзім, дзе, да, у нас вось, шмат багоў, у іх зусім, да, нейкія іншыя адносіны, а тут вось гэта іерархічнасць, яна для мяне выступае як сцверджаннем таго, што, ну, гэта не тая сіла і не такая, ну, не так, прынамсі, можа быць, ну, не, але не Гэта не такая і не так, не той ступені, не Ёсць, той прыроды. З гэтым можна пагадзіцца, што гэта сапраўды ён паказвае эту розніцу. Ёсць гэта. Ён у шчыльных адносінах з этой сілой, ён мае з ёй імгненны кантакт наўпроставы. І вот это тоже, это, вот, глядзіце, гэта важная рэч, вот гэта ягоны пастаянны кантакт з этой сілой. І вот тое, што адбываецца менавіта пасля ягонай смерці. Так, вот калі як бы пачынаюць, вот, мяняцца свет у лепшы бок пачынае. Это ж таксама вот это звязана з тым, што вот ён у гэтым кантакце знаходзіцца наўпрост, але у гэтым кантакце, вот, але паказвае ён гэта толькі сабой, толькі сваімі дзеяннямі, толькі тым, як ён ёсць. І вот калі ён даходзіць да канца, калі ён уже больш нікому нічога не можа паказаць, оно робіцца бачна. Штосьці робіцца бачна, штосьці пачынае праяўляцца. Вот. І вот гэта вот таксама, што ягоная унік, вот я, як мы з вами бачым, што вот ягоны апанент адзіны, гэта шатан. Шатан уладар гэтага свету, ён іншай прыроды. Ён праяўляецца праз людзей, праяўляецца праз духаў, праяўляецца праз адно і другое, трэцяе. Ён там так ці інакш мы яго бачым, але у перамяненні Ісус вот гэтую знаходзіць, вот эту, ці, скажем так, акумулюе, ці прыходзіць да яго вот гэтая нябёснасць, гэтая сіла, такая сіла, якая ўжо пераўзыходзіць самую вялікую сілу зямную. Чалавек ці звыш чалавек. Бачыце, і вот вы можете, в принципе, вы можете читать гэта все и так, и так. Вот тут вот чым Марк і таксама яшчэ вот ускладняе эту сітуацыю, тым, што у яго нічога няма аднамернага. У яго няма вот такой просто вот яснай, выразнай карціны. Яго карціна вельмі аб'ёмная. І праблема гэтай карціны, праблема для разумення тым, што вы сфокусуйцеся на любым пункце гэтай карціны. На любым. І ў ёй там пачнуць адтуляцца нейкія іншыя далягляды, нейкія раптам адтуліны, якія выводзяць на іншыя светы. Вот на любым. Вот у вас вам можа здавацца, што ўжо карціна склалася, зафіксуйце пагляд на любым, і з гэтага Евангелія, вот як мы рабілі мінулы раз, вот з гэтым, з Сіндонам і маладым чалавекам і белай вопраткай. Так, вот, і у вас пачнецца штосьці іншае, іншае, іншае адкрывацца. І таму это правда вельмі, вельмі складаны тэкст. Вот, і вот, калі вы яго перачытаеце яшчэ раз, это будзе толькі добра. Калі вы прачытаеце, вы кажаце, што вам хочацца прачытаць іншы раз, не прачытайце. Вы штосьці іншае даведаецеся вот, пра постаць Ісуса. Але это будуць зусім іншыя тэксты. То есть вот гэты вот, і яны будуць всё, вот там уже вы будете, вот як написано, так вы і разумееце. У Марка, каб вам зразумець, што написано, вам трэба копать и копать и копать и копать. И не факт, что вы все збярэце разам, так? Потому что у Марка будзе одно, и другое, и третье. А бачыце, это сапраўды мы з вами бачылі Гомер, Платон и Сократ. Платон и Сократ — это з одной оперы, так? Сократ праз Платона. Не стоики, а апроч того, что у нас вот эта вся еврейская Библия ідзе суплекс. Можна такі пытанні? Вось як версія пра Шекспіра, то да гэтага часу дыскутуецца, ці гэта была адна персона, ці некалькі. Вось, і Марка, ці былі такія ідэі, што гэта не проста адзін такі чалавек напісаў, все-таки нейкія група людзей, бо рэальна такі геніяльны тэкст атрымліваецца. Тэкст, конечно же, аўтарскі. Адзін. Адзін. Ідэі наконт групы весь час ёсць, таму што калі вот мы шукаем гэтых, вот уже менавіта гістарычна шукаем тых аўтараў, то мы их привязываем до нейкіх супольнасцяў хрысціянскіх. І вот якраз там вот штосьці вот, некаторыя моманты, асабліва там з рымлянамі звязаныя. Гэтага не, вот хтось з каментароў кажа, гэтага не магло быць, таму што вот, супольнасць такога рабіць не магла. Што для супольнасці гэта было бы вельмі некарысна. На што, конечно, адразу пярэчыць, это не супольнасць пісала, это пісаў чалавек. Прычым да таго, як гэты все супольнасці паўсталі, это, як мы мяркуем, што это ранні тэкст. Вот. А ясна, што гэта, конечно, гэта аўтарскі тэкст. І аўтарскі тэкст, які дайшоў да нас не ў аўтарскім выглядзе, як, зрэшты, Шекспір. Так? Шекспір, у нас же таксама тэксталогія Шекспіра вельмі складаная. Але у Шекспіра тэксталогія там складаная з іншай прычыны. Там з тае прычыны, што проста много версій аднаго і таго ж тэксту, але эти все версіі могуць быць аўтарскія рознага этапу. А у Марка у нас, вот, і пра Марка якраз наадварот, не тое, што много чалавек пісала, а наадварот у нас эта версія, што адзін чалавек напісаў некалькі тэкстаў. Што Марку належыць апроч гэтага тэкста яшчэ нейкія іншыя тэксты. І гэтая легенда пра таемнае Евангелие Марка была вельмі доўга да таго, як гэта штосьці з такой назвай паўстала. Так я вам казала, што нават былі это абсалютна вот таксама дзесьці ўжо ў 19 стагоддзі все рознашалёныя ідэі, што Ян гэта другое Евангелие Марка. Што Ян это пераклад на чалавечую мову. Лічыцца, што Евангелие Яна самае складанае. Ну, правильно, моўнае, но самае складанае. Вот там найбольш прагаворваецца вот гэтых і вучэння, ідэяў. І яны часам успрымаюцца цяжэй, потому што Мацвей і Лука, это па вялікім рахунку, асабліва Лука, это зноў-такі гісторыі. Але это не, вот, калі гэта паспрабу-, вот, калі вы сапраўды паспрабуеце маркавыя гісторыі патлумачыць, То есть, што Ісус у гэтай гісторыях зрабіў? Што гэта было? То вы пойдзеце такім вот Янавым шляхам, якімі там вельмі складанымі трактатамі багаслоўскімі, там ці якімі-небудзь ці філасофскімі. Вот. І, в прынцыпе, калі взяць, вот, паспрабаваць патлумачыць Евангелие Марка, то сапраўды это будзе вельмі вялікі складаны трактат. А у Марка Марк гэтага дасягае вот гэтым сродкам, якім, зрэшты, сродкам, якім працуе гебрайская Біблія, асабліва старажытны тэкст гебрайскай Бібліі. То есть все самыя-самыя складаныя праўды пра сусвет, самыя-самыя складаныя праўды пра чалавека, пра Бога, пра Бога-чалавечыя адносіны, эта праўда выкладаецца гісторыямі. Вот у індуізме гэта выкладаецца тэорыямі, канцэптамі. У Егіпце мяшаныя, але таксама бачым проста вот канцэптамі. А ў Бібліі няма канцэпту, у Бібліі ёсць гісторыі. І вот гэтыя гісторыі распавядаюць, але гісторыя заўсёды ёсць гісторыя. Зразумеў — тваё, не зразумеў, што зразумеў, за тое дзякуй. І вот Марк такім шляхам ідзе. Вот што пабачылі, то ваша. Пабачыце, як бы вот калі вы там вот так вочы расплюшчыце, вот так пабачыце, вот так расплюшчыце, ці рот разявіце. Вот столькі атрымаеце, вот так разявіце, столькі атрымаеце. Ад вас залежыць, як много вы атрымаеце ад Марка. Потому что у Матвея і у Лукі і у Яна вы атрымаеце, калі вы будете вельмі уважлівымі, то блізка да таго, сколькі там напісана. У Марка колькасць атрыманага залежыць ад таго, як вы шырока разявіце рот. Ну, я правильно понимаю, например, то есть о чем вы говорите, о том, что много там вариантов того, что происходит. Например, если можно этот текст читать как Иисус, например, просто как объединитель иудейского народа, который, в общем-то, не любил римлян, их там все изгонял, вот свиней, в общем-то, они его за это убили. То есть можно его расценивать как такой, как Ну, вождь такой вот. Там палітычны сюжэт ёсць, ён невялікі, ён як бы, вы можете праз гэта прачытаць. Ёсць жа, вот ёсць ж даследаванне менавіта Марка як тэкста, як апалагета імперыі увогуле, то есть ровно наадварот. Ён менавіта апалагет Рымскай імперыі. І гэта вы там прачытаеце. То есть там гэтая палітыка ёсць, але яна толькі як бы вот наколькі палітыка толькі адзін струмень вот всяго шматграннага жыцця, вот так палітыка адзін толькі струмень всяго маркавага аповеду. Ну, да, один. І вы калі на это сфокусуецеся, так вы можете на палітыку зрабіць акцэнт, вы можете на гэтую там на экзарцызм зрабіць акцэнт, там вы можете на шмат што зрабіць акцэнт. Просто акцент на том, что он Сын Божий, он достаточно распространенный. Да. А вот, например, о том, что вот что у меня постоянно в фокусе то, что вот это, кто был ничем, то станет всем. Просто парень из маленького села, чуть ли царь, и все ему там и на ослах, и, в общем-то, и. Тут хутчэй тады мы не ведаем, хто ён, так? Мы не ведаем біяграфіі. Вот это таксама важна, што вот, як бы, біяграфіі у нас ніякай няма. Вот як таксама, вот, як у гебрайскай Бібліі там то, вот, Элогім з'яўляецца. Просто з'яўляецца, просто ёсць, просто з'яўляецца. І вот так вот, он просто з'яўляецца. І мы ягонага вот папярэдняй гісторыі, вот як ён туды прыйшоў, мы не ведаем. Дзе вучыўся там, вот, дзе, адкуль ён такіх мудрасцяў набраўся. Ці это сапраўды вот просто вот, дух увайшоў і вот, яго панесла. Ці ён быў вельмі падрыхтаваны, калі прыйшоў. Вот, як мы, напрыклад, бачым вот, у іншых Евангеліях, калі Ян Хрысціцель пярэчыць яму, што ж ты прыйшоў да мяне, это я мушу да цябе ісці. То есть Ян бачыць, што хтосьці такі прыйшоў. А тут нічога Ян не бачыць, он просто он прыходзіць і прыходзіць. Вот. І мы не ведаем ягонай папярэдняй гісторыі. Мы бачым, вот наша гісторыя ад хросту да смерти. Всё. Вот. От солнца село, солнце встало. Вот. Это наша гісторыя, як Марк рассказывали, у гэтай гісторыі ён заключае не толькі, вот як вы кажаце, што все магчымасці чалавека, і он заключае, па сутнасці, он увогуле заключае весь сусвет. Яго там, ён заключае туды і касмалогію, ён заключае туды, як свет прыйшоў да быцця, як ён працуе, і што чалавеку ў гэтым свеце рабіць. У гэтым ёсць. І калі вы хочаце пабачыць вот эту выключнасць Ісусаву, што ён не такі, як усе, это таксама сюды заключана. Яно таксама сюды заключана, таксама вот это вот, як яно вот, па вялікім рахунку всё адбываецца. І пры тым, што вот у вельмі сціслым, кароткім аповедзе. Але аповед, чым, вот, чаму ён яго пашырае за кошт таго, што гэта гіпертэкст. Таму што вот, уяўляеце сабе, калі вот, Прачытайце все тэксты, на якія ён гіпертэкстуе, і это будзе нашмат большая карціна. І яна вся тут прысутная, таму што ён вот выводзіць, дае гэтыя маркеры, дае знакі, што вот тут у нас, тут гэта чытайце, тут гэта чытайце, тут гэта чытайце, тут тое чытайце. І калі вы гэта все чытаеце, вы тады лепш бачыце, што ён выбудоўвае. То есть сама па сабе яна, да, калі вы яе адатнеце ад усіх вот тых унутраных спасылак, ад усіх гэтых гіперсылак, так, вот, якія ў нас ёсць, у вас зусім іншы тэкст атрымаецца. Зрэшты, як яго 2000 гадоў і чыталі, пераважна. Але замест гіперсылкамі вот, ён пераходзіць у бязмежнасць. Ён пераходзіць у аграмадны тэкст. Але так як гэта гіперсылкі расстаўленыя аўтарам, так як што гэта не просто вот вы вот, прачыталі все гэтыя тэксты, прачыталі всего Гомера, всего Платона, да, вот дадатак да гебрайскай Бібліі, Септуагінта і стоіка, так, і все з вами в парадку. Не, ён сам расстаўляе гіперсылкі, адпаведна, ён сам іх кампануе, ён сам дае вот вам гэтыя вокны, у якія сусветы гэтае вакно зараз. І от калі вы гэты сусвет взяли, тады вы бачыце, ага, пра што ён гаворыць. Вот без 22-го псальму, там вот, скажем, чытаць пахаванне, у вас вы его не прочитаете, потому что там будут просто лишние детали, непатрэбныя детали. Але апроч, вот мы взяли только 22 псальм, апроч яго там яшчэ іншыя гісторыі стаяць. І таму гэта вельмі складана, што вам сапраўды вот, ну, як бы, вот, гэта Евангелие, па якім патрэбны праваднік абавязкова. Марка, Матвея, Луку, Яна вы прачытаеце самастойна, і вот што як напісана, так і ёсць. Вам трэба будзе толькі звычайныя, скажем, культуразнаўчыя каментары. І все. Як, ну, там, любы старажытны тэкст патрабуе каментароў. Да Марка вам гэтых каментары таксама патрэбны, безумоўна, але апроч гэтага вам трэба вот гэта бачыць гэтыя гіперсылкі. Але калі вы і адатнеце гіперсылкі, то вы таксама все роўна вы этот тэкст пляскатым не зробіце ніяк, все роўна будзе вельмі аб'ёмны. Вот, на мою думку. І потым, як мы бачым, вот як ён структураваны, вот на што я ўвесь час звяртала вашу увагу, так, што ён структураваны як формула, як цельная нейкая формула ці як цельная партытура. Паспрабуйце яго на гэта раскласці і спрабуйце яго заграць, это зусім будзе іншая рэч. Пакласці менавіта гэты тэкст, менавіта гэты грэцкі тэкст, пакласці на музыку, даць ім вот, даць чамусьці вот нейкія значэнні. Таксама штосьці паўстане, якое не вычарпае гэты тэкст, але якое дасць яму нейкае яшчэ неверагоднае вымярэнне. Вот, таму ён адрозніваецца ад іншых тэкстаў. Вот. І таму ён такі складаны, што ён сапраўды вот весь на гэтых гіперсылках, і таму, што ён сам такі дасканалы, таму сам такі прадуманы. І таму, калі мы з вами, як бы у нас мала было, вот, мала часу гэты кароткі тэкст чытаць, как у нас там вот год, напрыклад, мы яго чыталі, мы бы нашмат, нашмат, нашмат больш с вами взяли. Нашмат, нашмат больш. Вот тады нашмат было больш у нас шансаў гэты перайсці. Вот, памятаеце, я вам казала пра гэта міннае поле, так? І не падарвацца. Потому что мы то шмат разоў падрываліся, это, ну, можна нават не сумнявацца, бо мы пра штосьці пераскоквалі, мы штосьці прапускалі. А штосьці мы просто не бачым, штосьці просто, вот, каб нам зразумець штосьці іншае, і вот у меня вельмі много гэтых белых плям незразумелых у Марка. Но для гэтага сапраўды трэба ўжо і на музыку яго пакласці, вот, каб это все пачуць. І адцяць то, што пазнейшы рэдактар дадаў, дакладна, вот, каб это все, каб это яшчэ вот все прагучала. Ну, таму, конечно, гэта як і ў Бібліі гэта адзін з самых складаных тэкстаў, і ўвогуле вот у чалавечай традыцыі, відаць, адзін з самых складаных тэкстаў. А што да яго набліжаецца па ўзроўню, на вашу думку? Ну, такога аб'ёму нічога. Усе тэксты, якія вялікія тэксты, яны вялікага памеру. Ну, вот нават, вот я не ведаю, я працую з Бібліяй, і працуеш з кнігай роду, там таксама вот, з яе выйсці немагчыма, там таксама штосьці ўвесь час, але гіперсылак там няма. То есть гэты тэкст, трэба сам гэты тэкст разбіраць, это вот сама эта герменеўтыка унутранага тэксту, замкнёнай прасторы. У Марка няма замкнёнай прасторы. І это робіць это все нашмат больш складаным. Это вот як, ну, это вельмі складаная задача. Это вот як там не просто там страляць, цаляць па чым-небудзь, што безумна далёка знаходзіцца, а калі яно яшчэ весь час кружыцца, а потым кажется, што оно яшчэ весь час не просто кружыцца на месца, но ўвогуле перамяшчаецца. Улоўліваць тое, што ўвесь час знаходзіцца у некалькіх вымярэннях адначасова, вот як оно ідзе. Ну, вот паспрабаваць гэтыя вымярэнні пастаянна адчуваць, это вот то, што мы з вами спрабавалі рабіць. Адчуць вот гэтую шматмернасць тэксту. А колькі адчулі, ну, уже сколькі взяли, столькі взяли, уже столькі нашага. Зерні пасеялі. Ну, пасеялі, ну, так. Ну, я вельмі спадзявалася, вот моя была вот інтэнцыя, у меня для сябе таксама свая інтэнцыя для мяне, але то, што я хацела для вас інтэнцыя, вот менавіта, каб вы пабачылі вот складанасць, шматмернасць і звязанасць усяго з усім у гэтым тэксце, вот эту касмічнасць гэтага тэксту, дзе элементаў вельмі много, вот як у сусвеце, элементаў вельмі много, але яны все звязаныя паміж сабой. Вот это вот тое, што я хацела. Наколькі вы гэта пабачылі, я не ведаю. Ну, тут ёсць такая прысутнічае некая для мяне фрактальнасць. То бок усё, што адбываецца, мае такі фрактальны, ну, прынцып. І з псіхалагічнага основы. Усё ў адным. Не тое, што адным, яно як Усё бы ва ўсім. Вот так, і аднолькава паўтараецца. Ёсць. Скажем, вось на псіхалагічным узроўні браць, так, вось, там рост вось свядомасці, напрыклад, ці там сувязь свядомасці з падсвядомасцю. То бок можна разглядаць увесь гэты тэкст проста вось з пункту гледжання псіхалогіі. І можна вось, ну, як бы прасачыць вось такія, ну, для сябе, вось, ну, такія пэўныя моманты гэтага росту. Можна з пункту гледжання месца, з пункту гледжання часу. Тут таксама, бо няма пэўнасці вось для мяне у гэтым тэксце. Пэўнасці так і не адбылося. Таму можна інтэрпрэтаваць з розных пунктаў гледжання і, скажем так, паспрабаваць накладваць гэтыя тэксты вось, ну, і на розныя месцы, на розныя часы. І вось нейкія такія паралелі спрабаваць праводзіць. Вот глядзіце, вот з гэтым з месцам, што я этой інтэрпрэтацыі спрабавала вам даваць, але яно всё, любая інтэрпрэтацыя нагадвае тут вядомую гісторыю пра сляпых, якія мацалі слона. Да? І той, хто взяўся за хвост, сказаў, слон падобны на змяю, той, хто взяўся за нагу, сказаў, слон падобны на калону, той, хто взяўся там за бівень, сказаў, слон падобны там на рыбіны шкілет, ну і так далей. Што кожная інтэрпрэтацыя бачыць вельмі маленькі фрагмент, а праблема ў тым, што гэта слон, што ў ім ёсць і то, і то, і то, і то, і то, і што всё яно прысутнае, але яно, гэты хвост — это частка слона, але слон — это не хвост. Так? І тут яшчэ вельмі для мяне цікавае пытанне паўстае, наколькі гэты тэкст суадносны з рэальнай гісторыяй. Вось я пра гэта, ну, вось не задумвалася да таго, як пачалі яго чытаць. Я вось, ну, да гэтага нейкім чынам вярталася, проста, ну, ён сапраўды зроблены, там, форма яго уражвае, ты вось, ну, у захапленні ад гэтай формы, калі ты пачынаеш да яе набліжацца толькі нават, Я а не думаю, гэта небяспечная думка. Это было зноў-такі, вот, калі там Мацвея Луку Яна чытаеце, там сапраўды вы можаце гэта гістарычнага Ісуса шукаць. У Марка, мне здаецца, што это марная справа. Вы бачыце, геаграфія прыдуманая. Не, я разумею, што гэта ўсё, ну, як бы я не імкнуся там знайсці Ісуса рэальна. Мне цікава наадварот проста вось як, вось, як бы шлях гэтай думкі ад рэальнага Ісуса, да, вось таго, якім ён паўстае ў гэтым тэксце, як бы, адкуль ён так, ну, што, вось, як рухалася думка аўтара? Думка, конечно, рухаецца многімі шляхамі. Мы вот амаль не закранули з вами вот сёння якраз пра смерць і яе воскрешение. Вот, глядзіце, калі, зноў-такі вот эта думка, она, потому что яе вельмі цяжка сфармуляваць, яе вельмі цяжка злавіць, але яна прысутна ў тэксце. Вот это тое, што Ісус робіць, ён робіць для ўсіх. То есть ён, калі, значит, вот, у чым ідэя? Калі ён Вот, ну, сканцэнтраванай свядомасцю, вот так, як ён ёсць. Ён гэта зрабіў, то ён гэтым адкрывае шлях гэта рабіць. Яны ж пайшлі рабіць, ацаляць і выганяць нячыстых духаў, пайшлі. То есть, што яны робяць, што ён робіць, усе робяць. І тое самае, в прынцыпе, вот с этим, со смерцю. Вот это тое самае. Вот это калі тое, што гэты юнак у белых вопратках, які справа сядзіць у магіле, гаворыць, што яго няма, ён паўстаў. Гэта было падрыхтавана ўсім Евангеліем, вот гэта ягонае паўстанне. Але гэта таксама, як і ўсё Евангелие, ён паўстаў не таму, што ён вот такі адзін і унікальны, а таму, што гэта магчыма, таму, што гэта ўжо магчыма, таму, што вот гэта всё, што зроблена ім, вот это пракладзены шлях, ён магчымы. І вот тут, вот это, тут можна таксама трактат пісаць пра пытанне там вот смерці і смяротнасці паводле Евангелія Марка. Но это вельмі цяжка фармуляваць, это вельмі цяжка не толькі фармуляваць, а аргументаваць, але аргументаваць гэта менавіта тэкстам. Што тое, што робіць, ён паўстае не таму, што ён унікальны, таму, што ён можа паўстаць, а таму, што вот гэта шлях, таму, што гэта правільна, таму, што гэта магчыма, таму, што гэта для ўсіх. Вось у чым гаворка. Но это вельмі вялікая зноў гаворка, і мы не будзем зараз яе раскручваць, але вот у Яна гэта гучыць некалькі разоў, Яна, які вот уважлівы да Марка, які чуйны да Марка. Там Ісус гаворыць тое, што я раблю, вы будзеце рабіць і больш. А што ён робіць? Ён робіць, мы все, у Яна там цудаў яшчэ больш. Што я раблю, будзеце рабіць і больш. І ён гаворыць, я ёсць, я, либо я, не я Ісус, а я асоба, я ёсць жыццё, праўда і дарога. У Марка гэтага не гаворыць. У Марка гэта будзе, зноў-такі, для Марка гэта будзе залішне во. Марк вот такім шляхам выбудоўвае гэты магчымасць. Ён паказвае гэты шматмерны свет і што чалавек у гэтым шматмерным свеце робіць і можа рабіць. І чаго ён не робіць, хаця можа рабіць. Там вот это постоянный контраст паміж, вот, что чем больше Иисус робит, тем меньше его разумеют. Чем больше он старается, тем горше его отрымливается, показать своим близким. А это близкие, але вот он помирает, и вот як он только помирает, начинает заходить солнце. И начинают вот повставать гэтые новые персонажи у свете. Нового свету. А новый свет, чаму новый свет? Толькі не таму, што ён абсалютна адметны, але ён зрабіў гэты свет. Ён яго проста зрабіў сабой, сваім кожным крокам. Ён зрабіў гэты новы свет. Ну, зразумела тое, што я Можа, кажу? гэта інструкцыя пабудовы рэчаіснасці асабістага чалавека? Можа. Можа. Можа быць, гэта інструкцыя пабудовы свайго супадзення сябе з сабой. Ну, прыкладна так. Супадзенне сябе штодзённага з сабой, вот такім там абсалютна. Можа быць. Но Ісус гэта мае на ўвазе. Ён паказвае, менавіта ён это робіць, і ён паказвае. Але, да, да, але на што чалавеку это трэба. Так? От, як кажа, яны не глядзяць і не бачаць, слухаюць і не чуюць, і не навернуцца, і даравана ім усё будзе. Потому что так чалавек жыве, так жыве нармальны чалавек. Але калі ёсць вот гэтае памкненне, вось яно ёсць. І это сапраўды ён робіць гэта. Ён это робіць, ён стварае эту новую рэчаіснасць. І кожны раз рэчаіснасць мяняецца пасля таго, як ён штосьці іншае робіць. І мы кожны раз атрымліваемся ў новым свеце. Вот мы кажам, ну так як же ж вы не бачыце? Ну як же ж, колькі было людзей, колькі хлеба, як же ж вы не бачыце? Таму што ён же ж памяняў рэчаіснасць. А яны толькі гэта. А як яны не бачаць? Вот и всё. То есть вот такая вот эта история. Ну ладно, тады всё. Дзякуй всем вялікі. Дзякуй за то, што мы былі разам. Вось. До наступнага разу.